Добрый вечар. Добрый вечар. Мы сёння працягваем гуляць за Персію у Вікторыя 3. Наша краіна ўжо ідзе наперадзе ўсяго сусвета. Ну, амаль. Мы 35-я краіна ў сусвеце па папулярнасці, па прэстыжу. Нас усё яшчэ не пазнаюць як моцную сілу гэтую моц. Нам трэба... Пакуль што на самы высокі ранг па тыпу на мажорную сілу моц мы не прэтэндуем, але мы можам паспрабаваць у гэта адправіцца. Нам для гэтага трэба пашырыць яшчэ сваю індустрыю і зрабіць больш вольнасцей для людзей, нашае культурнае развіццё. Мы пакуль ад гэтага адстаем. У нас тут трошкі ёсць праблемы з прыняццем увогуле іншых культур. Хацелася б лепей, але як ёсць. Будзем спрабаваць гэта выцягнуць. Пакуль пазбаўляемся непатрэбным нам маршрутаў торговых, гандлёвых. У нас ёсць недахоп дрэва, даволі моцны. У нас ёсць вельмі моцна зараз. У нас настолькі развіты прыватны сектар, што зараз я магу проста сесці і глядзець, як ён гуляе. Дабіліся таго, што ён літаральна можа сам за сябе адказваць. Кошт дрэва вельмі высокі, увогуле ўсіх вырабаў. Жалеза, інструментаў, гэта ўсяго не хапае. Але гэтую нішу могуць заняць і наш прыватны сектар. Усе літаральна гэтым зараз займаюцца. Адзін з будынкаў гэта будзе вугаль, якога таксама недахоп, і дрэва. Ідэальна. Мы сканцэнтруемся на тым, каб пашырыць нашу інфраструктуру ва ўсёй краіне, таму што у нас зараз не хапае цягнічкоў. Чыгунка пакуль не паўсюль пабудавана, зараз пагляджу, на чым я скончыў. Я так бачыў, я літаральна будаваў яе ў кожным рэгіёне, дзе яе няма, так? Ну, няхай яна тады так і працягвае. Можа, занадта ў нас зараз мы ў мінус ідзем, мы скочым даволі актыўна. Я не буду сабе дадаваць больш падаткаў, альбо, можа, часова. Давайте часова падвысім падаткі. Бо я баюся ўляцець у мінус па крэдыту зноў. Вельмі далёка. Мы і так уже 2 мільёны занялі. Няхай як будзе. Вось. Калі дабудуем чыгункі, вяртаем усё назад, як і было. Ну вы паглядзіце на гэтае будаўніцтва. Яны тут самі ўсё за нас пабудуюць. Ну так, я хутка я нават і блізка не буду да прыватнага сектара. Мне трэба будзе сканцэнтравацца проста на сваіх унутраных праблемах нейкіх і ўсё. Усім астатнім няхай яны самі займаюцца. Так, чыгуначка пайшла. Яшчэ ў 2 месцах дабудавана. Ну так. Кошты жалеза пачынаюць падаць, таму што яго становіцца ўсё больш на нашым рынку. Вітаю, Арыгана. У нас Персія развіваецца проста нейкім... На жаль, зараз 1902 год. Можа, я мог бы дабіцца гэтай сітуацыі. Калі б я дабіўся гэтай сітуацыі яшчэ 20 гадоў таму, то мне было бы значна прасцей зараз. Было бы ўвогуле ідэальна. Мне тут падказваюць, што музыка занадта громкая, але я ведаю чаму. Гэта з-за таго, што мы гулялі ў Хайлікс у пятніцу, і там музыка была ціхая. Можа, і добра, што яна была ціхая. У нас хапае паперы, вось добрае пытанне. Так, права чалавека. Мы даведаліся, што гэта такое. Прыпынім час. Да паперы зараз зазірнем, колькі ў нас кошт. Што ў нас з паперай? Паперы хапае. Зараз нават трошачкі больш, чым патрэбна. Прадаецца. Гэта цудоўна, таму што мы ў асноўным трацім свае грошы як дзяржава якраз такі зараз на паперу. І, хутчэй за ўсё, яшчэ на гэтыя самыя інвестыцыі ў цягнічкі нашы. Давайце мы пачнем... Калі цягнічкі дабудуюцца паўсюль, мы пачнем проста паўсюль паставім, каб выкарыстоўвалася чыгунка для ўсіх рэсурсаў. Цягнічок, гучаце. Так, трэба разабрацца. У нас ёсць права чалавека. Трэба абраць новую тэхналогію.
сацыяльныя тэхналогіі, права чалавека ёсць. Яна дала нам адразу некалькі законаў, цэлы набор. І таксама сацыяльныя інстытуты. Чым нам яшчэ так накіравацца? Фемінізм — гэта не блага. Гэта нам не вельмі патрэбна. Анархізм таксама не вельмі патрэбны. Карпаратызм можа быць карысным, але да яго нам яшчэ развівацца і развівацца. Што ў нас у асноўным зараз? Ага, нет, пачакайце. Не, а дзе? А што зараз? Вось, псіхіятрыя. Мы ад іншых краін атрымліваем псіхіятрыю. Гэта добра. У нас будзе больш бюракратыі, якую мы атрымаем сабе. Таму што, расходы на бюракратыю будуць ніжэй. Так. Правапрацоўна. Карпаратызм нам усё ж такі патрэбна. Палітычная агітацыя. Гэта ўсё нам не вельмі патрэбна. Тут у асноўным у дыктатуру і аўтарытарызм і сацыялізм ідзе. Якая сувязь паміж псіхіятрыяй і бюракратыяй? Там цэлы набор, але агульна яно па тыпу проста не ведаю зараз. Ідэя таго, што ментальныя disorders, хваробы ментальныя, да іх можна падысці з медыцынскага пункту гледжання, і з-за гэтага іх можна дыягнастыраваць і лячыць. Гэта новы канцэпт, які адчыняе новы сусвет для паляпшэння жыцця людзей. Чаму бюракратыя? Бюракратыя тут ад таго, колькі бюракратыі патрэбна на папуляцыю ўсё. Па тыпу проста хутчэй, я не ўпэўнены. Гэта хутчэй з-за таго, што бюракратыя тут гэта хутчэй такая абстрактная рэч, якая апісвае ўвогуле ўсе ўзаемадзеянні па тыпу чыноўнікаў. Вось. Гэта хутчэй разгружае. Мы здымаем мінус 5% бюракратыі за папуляцыю. Чым больш наша папуляцыя, тым больш мы трацім бюракратыі. Гэта падзніжае вось гэты штраф за вялікае насельніцтва. Трошкі. Але з прамой сувязі я таксама не бачу. Я сказаў сваю тэорыю, але я не ўпэўнены, што гэта так і ёсць. Хутчэй за ўсё проста для баланса гульні дадалі нам вось гэта. Так, прэзідэнцкую рэспубліку. Мы ўсё яшчэ... Што ў нас у дзяржаве? Мы ўсё яшчэ манархія. Не падабаецца. Будзем прыдумваць, як выбрацца з гэтага. Толькі з чыгункай разбярэмся. Чыгунку ўсюды будаваць, колькі нам часу патрэбна. Прыкладна, я так разумею, 10 год амаль. Поўнасцю чыгунку ва ўсіх раёнах. Окей, працягваем. Мы ўсё яшчэ ляцім у мінус. У нас 10 кошты падзадраліся. Так, на будаўніцтва у нас таксама ўходзяць рэсурсы, яны становяцца даражэй. Пакуль што. Прыватны сектар, давай хутчэй. Будуй свае будынкі, ты выправіш нашыя праблемы і сітуацыі. Я магу трошкі паскорыць. У мяне была ідэя. Існуе яшчэ адна гульня ад Paradox Interactive, якая можа быць... Яна падобнага плану, але абірае зусім іншы перыяд. Яна абірае сярэднявечча. Пачынаючы з 860 па 1100, я не памятаю дакладна да якога, то бок там 200 гадоў, там 300 гадоў, нешта часу. Вось. Crusader Kings. І там таксама ёсць шмат цікавага. Там можна паразбіраць гісторыю Беларусі, там альтэрнатыўная гісторыя Беларусі, вядома, будзе. Але ўсё ж такі цікава. Можна там ёсць свае канцэпты, на якія можна паглядзець. Са сваімі механікамі, якія зусім не падобныя. Там зусім не пра індустрыю. Там увогуле пра адносіны паміж людзьмі. Тое, з кім падсябраваліся, з кім ажаніліся, вось гэта ўсё. Так. Наши інструменты прадаюцца даволі актыўна, не толькі нам, а ўвогуле па сусвету. У нас тут недахоп і шафан. А дзе ў нас, як паглядзець?
Недахоп якой-небудзь. Вось, недахоп па рынку. Вось гэтай тэрыторыі не хапае зараз доступа да яго. І ў нас нават ці ёсць у нас плануецца тут нейкі. Так, чыгункі тут не плануецца. Дрэнна. А чаму так інфраструктуры шмат? Нават нягледзячы на тое, што чыгунка... чыгунка яшчэ, давайте субсідыраваць чыгунку, тут бо яна даволі нізка. Субсіды адправім туды, патрацім трошкі грошай, але ж гэта падвысіць зараз інфраструктуру тут. Праблема вырашана. Магу я нешта яшчэ зрабіць? У мяне была ідэя, мне падаецца, універсітэты паўсюль пабудаваць, але я так бачыў, яны ўжо паўсюль пабудавалі. Я ўсё прадумаў. Засталося ўсё менш чыгункі. Я так разумею, што чым бліжэй мы будзем да канца, там хутчэй мы яе дабудуем. Бо вызваліцца працаўнікоў. Прыватны сектар. Кірач, працягвай. Тое, што ты робіш, гэта цудоўна. Курдістан, гэта дзе? Персідскі Курдістан. Гэта не дапамагае. Дзе ты дакладна? Вось, персідскі Курдістан. Добра. Вось гэтая тэрыторыя. Няхай так і будзе, гэта на захадзе ў нас. Падвышаем хуткасць. У нас ўсё яшчэ вельмі шмат радыкалаў. І што непрыемна, іх шмат не толькі у нас дзесьці ў непрыемных раёнах, якія мы атрымалі не так даўно, і людзі незадаволены проста тым, што мы іх захапілі літаральна. Я іх разумею трошкі. Вось. Поўнасцю разумею, насамрэч. Але ж у нас ёсць яшчэ незадаволеныя нават у цэнтры нашай краіны. Я не ведаю, што нам з гэтым зараз зрабіць гэткага. Бо нам трэба падвышаць стан увогуле жыццё ў гэтых мясцовасцях. Бо людзям там амаль няма дзе працаваць. Пры гэтым мы ж можам зрабіць. Гэта ўсё заробак, які мы можам сабе атрымаць. Давайте ім дапаможам трошкі, пачнем для іх бізнесы. Вось тут ежа няхай будзе яшчэ. І ўсё, на гэтым пакуль спынімся. Мы ім трошкі падкажам, што ім патрэбна рабіць. Будзем увогуле зараз даглядаць кожны рэгіён, будзем глядзець, у чым незадаволенасць, у чым іх праблема зараз. Вось тут можна дадаць вугля здабычу. Будзе трошкі прасцей. Насельніцтва. Як паглядзець увогуле незадаволенасць яго? Больш інфармацыі па насельніцтву. Не, гэта вось працоўныя больш за ўсіх незадаволеныя і іх найбольшая колькасць. Таму што мы не прымаем іх. Няма прыняцця. І яшчэ ўзровень жыцця ў іх такі сабе. Так. Каб выправіць гэтую сітуацыю, нам трэба дадаць ім яшчэ таксама дзе папрацаваць. Бо ім, я так разумею, нармальнай працы не хапае да заробкаў. Індустрыя ежы. І... інструменты. Тут, інструментаў не хапае. Капец як. Інструменты тут таксама можна зарабіць. Тут ужо ёсць. Як увогуле тут насельніцтва. Гэта насельніцтва таксама незадаволенае. У асноўным, хутчэй, з-за таго, што у нас ёсць... іх ўзровень жыцця вельмі нізкі, бо мы іх не прымаем у сваёй краіне. Мы іх захапілі і не прымаем. Якія мы малацы, а? Вось чаму мудакі. А ці мы можам іх проста вызваліць? Я так зараз думаю, навошта нам гэтую энергію сваю траціць на тых, хто нас і так намі так незадаволены. У мяне ёсць такая магчымасць зараз. Дыпламатыя. Вызваліць суб'ект. Лурістан. Вы хто? Гэта вось гэта невялічкая частка. Вось гэту можна вызваліць.
Афганістан, мы не кантралюем яго поўнасцю, каб мы яго маглі вызваліць. А Курдістан, мы сталіцу павінны Курдістана кантраляваць, а Курдістан гэта вось гэтая тэрыторыя. То бок мы не можам проста суб'екты вызваліць, пакуль нам трэба, каб вызваліць Афганістан, нам трэба захапіць яшчэ вось гэтую зямлю. Кандагар. Можа аб'яўляць ім вайну толькі для таго, каб вызваліць краіну, гэта такое сабе. Па тыпу, а я магу проста сказаць па тыпу, вызваліце, калі ласка, вызваліцеся, самавызваліцеся, калі ласачка. Яны ж не будуць вельмі задаволены гэтым, так? Які ў цябе прыемны каток? Узровень жыцця расце, але недастаткова хутка. Мы са сваімі яшчэ інтэрвенцыямі варваліся. О, дык у цябе там цэлы набор. Нічог сабе. Набраўся эмотак. З чыгункай мы па ўсёй краіне. Па ўсёй краіне мы зараз распаўсюджваем чыгунку. Гэтага увогуле ў самыя аддаленыя нават куткі. Гэта дапаможа нашай індустрыі. Я магу, ў прынцыпе, з-за таго, што ў нас засталося літаральна ўжо апошняя чыгунка пачынае будавацца. Я думаю, узяць і сканцэнтравацца на тым, каб проста ўсім... Давайте перайдзем на будынкаў. І пераставім усім, каму толькі магчыма, пачнем выкарыстоўваць чыгунку ў якасці транспартнага сродка. Так, дзесьці будзе недахоп, вельмі жорсткі, таму што зараз у нас можа невялічкі крызіс бахнуць. А, вы глядзіце, я ўжо паўсюль паставіў. Дзівосна. Ну добра тады. Чыгунка, калі ласка, прыватызіруйце ўсё, субсідыраваць мы ўсё не будзем. Няхай прыватызіруюць, што могуць. Увогуле, па прыватызацыі я магу адправіць яшчэ, можа, нейкія будынкі на прыватызацыю. Вось. Індустрыя матораў, папера. Ёсць. Добра. Чыгунка хутенька дабудуецца. Можа нават... Блін, я толькі хацеў падаткі падзнізіць, яно рэзка упало ў нас. Эх. І што я рабіць з гэтым буду? Можаш, калі ласка, ўверх палезці зноў? Блін, паляцелі ў мінус чамусьці. Расходы на нешта пайшлі. Узброеным сілам не падабаецца тое, што мы шмат чаго робім для індустрыялістаў, для іх не. Ну, праблема... Увогуле, так-то ваенных можна і прыдушыць трошки. Скажам, што, ну, вы бачыце, не магу ж я за ўсім бегаць тут. Папулярнасці з іх падзабярэм. Вітаю, Робін Гоген. Я планую паспрабаваць прывесці нашу Персію да увогуле адной з найвялікшых дзяржаў сусвета. Мы зараз на 34-м месцы, гэта ўсё яшчэ вельмі далёка. Я нават не памятаю, а што дакладна дадае да гэтага прэстыжа. Насельніцтва, у нас вялікае насельніцтва, яно расце актыўна. SOL, Standard of Life, я так разумею. Стандарт жыцця не вельмі высокі, 10,2, мы можам яго падвысіць, і я планую яго падвысіць хутка. Прэстыж увогуле. Пачакайце-ка, як гэта працуе? Месца, стартаваць па рангу. Вось, мы на 34-м месцы. Я просто не разумею, на чым яна нас параўноўвала. Чыгунка універсітэта. Так, гэта наша... Універсітэты ёсць уже у кожным крупным горадзе. Літаральна ў кожным рэгіёне. Чыгунка зараз будзе літаральна таксама паўсюль. Актыўна ёй будзем карыстацца. Вось яна наша Персія. Мы з нашымі канкурэнтамі даволі
слабенька выглядаем. Чаму так? Гэта за прэстыжа, што ли? Не, прэстыж вось на ранге вышэй, таму што я не магу зразумець. Гэта з-за ўзроўня жыцця? Гэта ўзровень жыцця ў асноўным ўплывае. Я так разумею, нейкі камбінаваны набор. Угу. Ну так, у ідэале набіраць прэстыж. Прэстыж скотча туды-сюды. Так, як яго здабыць так-то? Імперія ад арміі, ад тэхналогіі яшчэ. Ну, такое. Спадзяюсь, у нас атрымаецца кудысьці вылезці. Я бы хацеў апынуцца хаця бы вось сярод гэтых мажорных сіл, якіх усяго 13-14 у сусвеце. А 10 до 15 месца можа вось туды накіравацца. Каб усім паказаць, якія мы крутыя. Вось. Але у мяне зараз шмат радыкалаў. У мяне шмат да халера праблемаў, насамрэч, якія яшчэ трэба вырашаць. Я вырашаю іх праз развіццё індустрыі, спрабую, таму што я спадзяюся, што мне прыйдзецца... Я жадаю скокнуць дзесьці альбо ў прэзідэнцкую, альбо ў парламенцкую рэпубліку. Права ў тым, што падтрымка гэтага пакуль не настолькі высокая, наколькі мне хацелася б. Землеўладальнікі ўсё яшчэ маюць велізарны ўплыў, і нашыя клерыкі таксама нашыя ісламісты. Што не вельмі добра. Мой унутраны рынок узмацняецца. Можна... Чаму яно так дрэнна прадаецца? Давайте паглядзім, што можам яшчэ прадаць. Во, цудоўна. Будем прадаваць на вонкавы рынок новае адзенне крутое. Будем прадаваць яшчэ кераміку. Фурнітуру звычайную не. Вось адзенне пайшло. Фарбы. Мэблю. Чаму віно ніхто не жадае купляць? Вы што, ачмурэлі? Ёсць тыя, хто зацікаўлены, маглі бы набываць у мяне чылійскі рынак. Чаму ты не жадаеш? Чаму я не магу? Інтарэсы ў сваім рэгіёне. Добра, яны занадта далёка. І яны не настолькі вялікія, каб сюды ўвогуле нешта свае пракладваць маршруты. Беднае насельніцтва у Туркестане ў асноўным. Мне трэба зрабіць законамі. Мяне цікавяць законы. Можа культурная... культурная эксклюзія. Забараніць... у нас усё яшчэ ёсць рабы. Я вось пра гэта забыўся. Пурум-пурум. Нам прыйдзецца прасунуць это. Неяк хітра. Што мы можам зрабіць з гэтым? Паліцыю. Давайте паліцыю узмацнім. Мы паспрабуем зараз прапіхнуць новы закон. Нацыянальная гвардыя. Зноў жа. Цэнзура. Цэнзуру мы не можам замяніць на што-небудзь яшчэ не атрымаецца. Дакладна. Галасаванне. Таксама будзе складаненька. Але, не, пачакайце-ка. Галасаванне будзе складана, але магчыма. Індустрыялісты будуць індустрыялісты будуць супраць. Халера. Вось той момант, калі пасябравалі індустрыялісты і землеўладальнікі. Што ў вас за лідары там такія? Індустрыялісты. Пацыфіст. Дзякуй вялікі. І ты ў нас землеўладальнік. Джингаіст. Агрэсіўная знешняя палітыка. Ачмурэць. Цудоўна яка. Дайце я зараз хуценька паведамленне прыбяру. Тады я магу трошки пачакаць яшчэ, таму што у нас зараз прыватны сектар вырашае вельмі шмат нашых праблем, да я дам ім трошки часу, бо калі я буду спяшацца,
і за іх буду нешта, ну, зараз дадам яшчэ нейкага крызіса сабе, то я магу ляцець вельмі добра уніз. Можа, увогуле і не варта пакуль змяніць законы, даць умацавацца прыватнаму сектару, таму што ён літаральна ён можа сябе падтрымліваць, ён можа бясконца будаваць, і ён пабудуе там, чаго не хапае, яны палепшаць сітуацыю. І мусульманам не забаронена сёрбаць алкаголь, адкуль ты наогул маеш віно. Вітаю. Вітаю, Цмок. Справа ў тым, што ў нас уплыў гэтых самых нашых клерыкаў не такі, каб вялікі. Таму яны, ну, у нас такое, па тыпу, больш вольны варыянт. І так, я згодны, мы яго больш экспартуем. Мне падаецца, мы зараз паглядзім, насамрэч, наколькі ён карыстаецца папулярнасцю ў насельніцтва. У нас жа не толькі мусульмане, у нас розныя фракцыі ёсць яшчэ. Загінулі людзі на фабрыке. Апракінуўся чан з гарачай фарбай. Я так разумею, мне ўвогуле варта проста будаваць інструменты, фабрыкі інструментаў. І мы за гэта зарабляць будзем. Бясконца проста. Ну, яны прыкладна прыватны сектар літаральна той ж самы і падумаў. Па тыпу, неблагая ідэя, давай-ка мы так і зробім. Прадаюцца бо інструменты. Гэта самае дарагое, што ў мяне ёсць зараз. Ну, больш за ўсё. Патрэбы велізарныя. Рынкавая цана гіганцкая. Я магу падзнізіць зараз падаткі. Усё яшчэ не вырашаю праблему з радыкаламі ніяк. Можа, калі паспрабую. Дай-ка пагляджу зараз насельніцтва. Насельніцтва, графічкі. Так, палітычная моц, добра. Насельніцтва персідскае у асноўным, на 14% паштун. Я не ведаю, хто гэта такі, вы бачыце, я не вельмі разбіраюся. Азербайджанцы, амаль 2 мільёна. Мазандырані, 1,5 мільёна. Курды, мільён. Так, таджики 758 тысяч насельніцтва. Лурі, паўмільёна. Туркмены, 300 тысяч. Панджабі, 200 тысяч і гэтак далей. Палітычная моц, вядома, у персаў, бо мы амаль нікаго не прымаем, акрамя тых, хто вось літаральна наша культура. Мы зараз у нас увогуле, як яна, расавая сегрэгацыя у краіне. Так. Ну, так-то у нас у асноўным ёсць шыіты і суніты. Галоўнае. 65% шыітаў, 30% сунітаў. І ёсць яшчэ невялічкая фракцыя, трошкі менш 5% анімістаў. Ну, анімісты гэта агульна проста бярэцца гэтая нерэфармаваныя старыя рэлігіі, па тыпу проста там у бабак павітухваюць гэта ўсё. Пуштуны гэта літаральна ты ж іранцы, якія жывуць трохі ўсходняй, то бок ты маеш іранцаў і ўсходніх іранцаў. Ну я ж за Персію гуляю. Зорастрыйцаў пакуль ўсё яшчэ не знайшлі, шукаем. Неэфектыўная агракультура. Такая ёсць. Прыватызацыя ідзе тых будынкаў, якія я аддаю пад прыватызацыю. Усе яшчэ інструменты да халеры каштуюць у нас. Давайте паглядзім, дзе іх карысней за ўсё пабудаваць. Будынкі. О, у мяне новыя цягнічкі. Так, жадаю новыя. Стальныя яшчэ вагоны. Давайте. Упадзе кошты, але падымецца кошт этой самай сталі. Можна будзе на ёй сканцэнтравацца трошкі больш.
Так, выбухоўка нам усё яшчэ нельга выкарыстоўваць нармальна. Дарэчы, у сярэдняй Азіі іранцаў клічуць таджыкамі. Гэта выклікае трохі пытанняў. Цікава, цікава. Я насамрэч я не тое, каб па тыпу добры ў геаграфіі і гісторыі. І для мяне ёсць па тыпу рэгіёны, якія ну амаль нічога не ведаю пра іх гісторыю. Я вельмі дрэнна ведаю гісторыю ўвогуле. Вось гэты рэгіён, ён для мяне таямнічы па большай частцы. Вось я амаль не ведаю, што тут адбывалася і хто да каго як ставіўся і паміж краінамі, якія адносіны. То бок сучасную сітуацыю палітычную плюс-мінус ведаю, бягучую. Але трохі далей, напрыклад, узяць 30 гадоў таму я ўсё я упэўнены. Мне заўсёды падавалася, Персія гэта такая мультыкультурная рэч была заўсёды. Не? Так, давайте мы зараз яшчэ ніжэй падаткі зробім. Мы ўвогуле можам іх, ну, тут на гэтым узроўні і пакінем пакуль. А, ты халера, я жадаў пабудаваць жа. Так, мне патрэбна больш інструментаў. А для гэтага так, гарадскія будынкі. Дзе вы мае? Вось. Лепей за ўсё будаваць іракаджамі вось на гэтым месцы. А, не, пачакай, гэта вось не тут. Хорасан, гэта дзе? Дзе гэтая тэрыторыя? Мне цікава проста ведаць, дзе я буду будаваць яе. Пашынстан, это Кабулістан. Вось гэтая падаецца, так? Не, персійскі Хормуз. Ну, добра. Вось он мне падсвечваецца. Хорасан, вось он. Здаравенны гэты рэгіён. Там не было сваёй майстэрні. Няхай 3 будзе. Нашага імя пабудуецца. Персы гэта грэцкая назва іранцаў. Іран іранцы сябе называлі іранцамі так заўсёды. Альбо не. Альбо ў іх была сама назва іншая раней. Вось яны. Фабрыкі пашыраюцца. Цудоўна. Прыватны сектар, вы проста малайчыны велічэзныя. Я не магу нарадавацца, наколькі у мяне спрашчае гэта ўвогуле ўсю гульню. Таму што яны самі сачаць, дзе больш карысна адчыняць новы бізнес і пашыраюць. Адзінае, што шыі, які працуюць за прыватны сектар, ён час ад часу бывае тупіць. І абірае, напрыклад, яны не вельмі жадаюць будаваць, калі увогуле ў гэтым рэгіёне няма аніякага бізнеса падобнага. Напрыклад, інструменты, якія я зараз будую вось у адным рэгіёне, тут не было ніводнага, а гэта самае найлепшае месца, дзе увогуле майстэрні гэтае рабіць. Таму я зараз гэтыя 3 пабудую, і потым яны пачнуць херачыць гэтыя майстэрні наверх яшчэ. Я мог бы адну пабудаваць, яны бы за мяне дабудавалі астатнія. Але мне такі пачатковы буст патрэбны. Так, найбольш нездаволенае насельніцтва вось тут. Што я магу зрабіць за гэтым? Чаму ты тут нездаволеная? Колькі тут насельніцтва ўсяго? 200-400 тысяч. Як бы мне так... Што мне з вамі зрабіць? А ты нешта кідаюць. Не вельмі правабнае месца для міграцыі. А чаму? Чаму ты такое не вельмі крутое? Тут у асноўным анімісты жывуць, што цікава, на гэтай тэрыторыі. І культуры лундыйская, нават не персідская тут. 71% насельніцтва гэта рабы. Я зразумеў, чаму тут нездаволенае насельніцтва. Грэкі нараклі іх персамі, мясцовыя іх звалі таджыкамі, самі яны ключ сябе іранцамі. Ага, добра зразумеў. Анімісты любяць мульцікі, гэта яны самыя. Так, прэстыж яшчэ нашай краіны трошкі падвысім. Так, састарэлы Эсмайл Табрізі, гэта наш генерал. Памёр. У сярэдзіне элекцыённай кампаніі.
Ну, просто пакінем як ёсць. Выбары ідуць. Што у нас па выбарам? У асноўным перамогуць 100% нашы індустрыялісты, бо яны заберу 68% галасоў. І яшчэ 15% атрымаюць наша інтэлігенцыя. Найменшую колькасць атрымае, ну, так, адносна найменшую, атрымаюць адразу наша кансерватыўная партыя. Гэта землеўладальнікі, мелкая буржуазія і узброеныя сілы. Збройныя сілы, мне цікава, што у вас змяніўся лідар, так? Ён рэаліст, ды халера ж. Яшчэ адзін рэаліст. Не хапала мне іх. Нізкая арганізацыя ў арміях у мяне генералы паскончваліся. Можна, калі ласка, вяртаць сітуацыю? Бюракратыя пачынае сапсавацца. Так, будынкі. Будынкі. Мне патрэбна адміністрацыі. Увогуле, а давайте я пастаўлю адміністрацыю, каб аўтаматычна яны пашыраліся. Мне падаецца, я адзін раз паспрабаваў, і мне спадабалася. Я нешта падсеў на гэта. Аўтаматычнае пашырэнне адміністрацыі. Вось, адправілі. Зараз паглядзім на выбух адміністрацыйны. Не? Усё яшчэ не? Не? Ды як так? Не паверу. Так, давайте-ка зазірнем. Яно павінна было выбухнуць зараз з прапановамі пабудаваць іх паўсюль. Так, адміністрацыя. Яна зараз у рэжыме пашырэння. А гэта калі яна поўнасцю запоўнена і адбываецца, напрыклад, недастаткова... агульная бюракратыя ў краіне менш за 10, мінус 10, напрыклад. І недахоп падатковага ахопу. Добра. Ну, то бок, па тыпу, мы не абіраем падаткамі ўсіх, каго магчыма, бо ў нас не хапае апарату нашага ўрадавага. Такое таксама магчыма. Але гэта не праблема. Ну, яно зараз на аўтаматычным пашырэнні і аўтаматычна будзе будавацца кожны раз, калі нам патрэбіцца. Лідар ліберальнай партыі, яго выяснілася, што ён у нейкім карупцыйным скандале звязаны. Можна яго папулярнасць знізіць, яго папулярнасць і так нізкая. Ты чаму такі непапулярны? Вось за цябе ўсё і адбываецца. Мы маглі бы літаральна ўжо ў нешта выйсці, калі б ён быў трошкі такі адэкватны. Давайте менш галасоў гэты раз атрымаць. Блін, гэта легітымнасць уплывае. Давайте няхай гэтыя выбары просто не менш мандатаў атрымаюць. І ўсё, і на гэтым скончым. Пакінем іх на гэтым. 45 тысяч, 46 тысяч. Як мы расцем, а? Не халеры? Адразу 3 будынка пачалі будавацца. Сталі ліцейныя, лесасекі і бавоўна. Добра. Што я тут магу? Можа яшчэ. Тут ўсё яшчэ незадаволенае насельніцтва. Хутчэй з-за таго, што тут шмат рабоў будзе. Я так думаю. Высокая верагоднасць. Ну так, блин, нам трэба пазбавіцца ад рабаўладання. З гэтым нешта трэба рабіць. У прынцыпе, зараз найбольш незадаволеныя будуць канкрэтна землеўладальнікі. Яны нават радыкалізуюцца. Радыкалізуюцца вельмі моцна. Мы ў мінус уляцім просто жорсткі. Таму што у нас такая праблема. У нас людзі незадаволеныя, таму што мы іх прыгнетаем. Каб ад гэтага пазбавіцца, нам трэба, каб землеўладальнікі сышлі. А тут альбо галасаванне змяняць. Што я тут магу зрабіць? Давайте паспрабуем, рызыкнем. Верагоднасць таго, што мы прасунем гэты... верагоднасць, што мы прасунем гэты закон, ну, настолькі аніякі. Новая партыя. Так, новыя выбары скончыліся. Рэфармаванне дзяржавы. Ну, зараз мы і маем самую найлепшую дзяржаву, якую толькі можам. О, я маю на ўвазе ўрад. Задаволены ўсе ім.
Што яшчэ такога? Ці ёсць у нас магчымасць хоць неяк праскочыць? Цэнзуру мы не прыбярэм, бо супраць гэтага літаральна ўсе. Толькі інтэлігенцыя за тое, каб прыбраць цэнзуру. Пратэкцыянізм. Халера з ім. Пратэкцыянізм не вельмі падтрымліваецца, калі так паглядзець. Вольны гандаль хацелі бы ўжо ўвогуле нашы індустрыялісты, тому мы тут хернёй займаемся. Ну, я гэта не буду рабіць. Тут выглядае нават больш верагодна, што гэта радыкалізацыя ўсіх адразу. Лера. Там яшчэ раялісты з'явіліся ў арміі. Так. Гісторыя іх. Захоп Асірыі, Вавілона, Егіпта, вызваленне габрэяў, іх слова кораш, гэта габрэйскае перазначанае імя персідскага цара Ціра. Потым яны пайшлі на грэкаў, ды пацярпелі. Потым Шурык македонскі, сіроскіцкая Персія, потым ахеменіцкая Персія супраць Рыма, потым арабы яе захапляюць, потым прыходзяць манголы, потым прыходзіць Тамерлан, потым прыходзяць туркі, потым прыходзяць англічане. І вось мы тут. Окей. Ну, непрыемна, калі да цябе ўсе прыходзяць. Я думаю, можна быць вельмі незадаволеным ад гэтага. Пры гэтым іранцы індаеўрапейцы, іх мова бліжэй да нашай, чым да мясцовых. Цікава. А потым прыхожу я. Ну, паспрабуем зрабіць, што зможам. Так, мы можам яшчэ. Давайте вось гэты закон, мы можам яго працягнуць, і хоць нейкія законы, сацыяльная бяспека, не ідэальныя хоць які, альбо забарона рабства, з радыкалізацыяй землеўладальнікаў усіх. Землеўладальнікі, чаму вы такі незадаволеныя? Вы ж павінны быць... за радыкалаў. Блін, у мяне нешта ўсё па колу ходзіць. Давайте яшчэ зніжу падаткі. А чаму так рэзка ўніз? Вось тут у мяне ўляцела ўніз мая адміністрацыя. Ну, добра. Зараз паспрабуем. Праз нізкія падаткі мы паспрабуем падвысіць настрой, знізіць колькасць радыкалаў. З такім чынам фракцыя стануць больш задаволеныя. Я магу... Я падбудаваў ужо чыгунку. Ужо у кожным рэгіёне, нават у самым аддаленным, можна пабачыць. Чаму я не магу яе пабачыць? Так. Я тут не разумею, тут разборкі нейкія ўнутраныя. Ага. Тут сікская імперія свае паўстане, тут яны... Весела ў іх, карацей. Я хацеў... А што, тут чыгункі няма? Не, ёсць, я просто візуальна не бачу. Когда? А тут ёсць? Чаму я не бачу? Яна ж павінна быць. Во, вось тут бачна. Чыгуначка у нас ёсць паўсюль ужо, так што мы ў пэўным парадку. Так, гэта мы ўжо далучылі да сябе, гэта ўсё у нас далучана. Што б гэтага зрабіць? Так, колькасць радыкалу знізілася. Як я панізіў падаткі, ўсё, ў прынцыпе, пачало выпраўляцца, але не вельмі хутка, і я гэтым пакуль што не вельмі задаволены. Я там больш што страчваю яшчэ шмат грошай. Паскорым час. Тэарэтычна, калі нашыя землеўладальнікі будуць мець настрой вышэй за 10, там 12, напрыклад, мы можам без іх спробы паўстання прасунуць нейкі закон. Незадаволеныя яны будуць кабзда, але ж мы можам паспрабаваць хаця бы. Там ёсць, вось, можна... Блин, мне падаецца, гэта не толькі пашкодзіць, але паглядзім зараз. Так, Юмус Хабанши. Прэзідэнцкую рэспубліку будзе паспрабаваць прасоўваць. Давай-ка, завітвай да нас. Мне гэта патрэбна. Так, і з... Гэта, Asylum, гэта навінкі, карацей, мясцовых. Тэхеранскія навінак выйшлі, яны практыкавалі нешта, то, што яны лічылі медычным лячэннем.
І настолькі дрэнна ўсё адбывалася, настолькі дрэнна пацыенты сябе адчувалі пасля гэтага, ну, па тыпу, там, ведаеце, як раней лечылі розныя псіхічныя захворванні. Сітуацыя, карацей, пайшла з рук вон дрэнна. Я заплачу за тое, каб іх каб мы поўнасцю пераглядзелі, як працуюць нашыя навінкі. Это нам шмат грошай мы патрацім на гэта, але ж усё ж такі можна будзе падвысіць трошкі тое, як стан жыцця людзей. Так, тэгеранскія навінкі. Яны самыя. Брытанская рэспубліка і Мухаммара нешта збіраюцца не падзяліць тут на маю тэрыторыю каля мяне. Гэта вось гэты невялічкі кавалак. Тут паўстанне, я так разумею, у вас. Брытанская рэспубліка, забралі ў мяне тут кавалачак зямлі і ўзялі, не падзялілі штосьці. Ах вы. Там паўстанне, людзі незадаволены. Трэба было ў мяне пакідаць, яны былі задаволены са мною. Я падаткі, дык і няма ў мяне грошай, я страчваю іх бясконца. У мяне мінус 70 зараз у балансе. А падаткі я збіраю, проста яны падзніжаныя. Яны ўсё яшчэ ёсць. Колькі, там паставіла ў чаргу гэтых будынкаў? 4, ну добра. Гэта дакладна мне надоўга. Так, ну чаму, землеўладальнікі, давайте. Больш настрою. Давайте, у вас усё добра, у вас все атрымаецца. Вы малайцы. Менш радыкалаў, усё павінна быць добра. Настрой. Колькасць радыкалаў нешта падзнізілася, а потым спынілася і ўсё, як засталося. У нас у асноўным незадаволены зараз жыццём гэта рабы, а ад рабоў я пазбавіцца не магу ніяк. Бо што мне з імі рабіць? Карусель, гэта ў баброў працуе, яны ж не бабры. Так, у нас ёсць рух за тое, каб атрымаць сабе прэзідэнцкую рэспубліку, але узброеныя сілы далучыліся. Таксама там у нас гэты лідар у выніку стаў раялістам. Ім атрымалі сабе дзіўную... пачакайце-ка, яны ж маргінальныя зараз ужо павінны быць. Не маргіналы. Халера. Інтэлігенцыя, чаму ж вы так не ўплываеце на ўсіх? Добра. Дык раўбічы, гэта высокія тэхналогіі. Вы што? Раўбічы я пабудую. Гэта не вырашае праблему. Тэхналогія гэта павінна быць ужо лепей ўжо прасцей ўжо касмічную праграму пачаць. Так. Добра. Калі мы зараз будзем доўга чакаць, пакуль яны там з настроямі сваімі разбяруцца, мы можам паспрабаваць прасунуць законы, які прасоўваюцца, правильно? Мы возьмем рабы. Давайте рызыкнем з рабамі. Мне што так падаецца, мы можам рызыкнуць, у прынцыпе, у нас можа выправіцца сітуацыя. Што з забаронай рабаўладання? Радыкалізацыя. Праблема будзе ў радыкалізацыі землеўладальнікаў. Якія яшчэ варыянты ў мяне? Гэта я не прасуну нічога, вядома. Нацыянальная гвардыя таксама ў мяне, інстытуты так ужо на максімум. Фермеры. Вы глядзіце. Усё роўна, мінус 20. Ёсць верагоднасць вось гэта раскрэпасціць крысціян трошкі. А чаму я не магу? Mutual funds. Пачакайце-ка. Далёка я ад гэтай тэхналогіі ўвогуле. Карпорацыі добра. Вось яно. Толькі мне патрэбна на гэта 4 месяца. Давайте дачакаемся карпорацыі ўжо. Вось гэта агульныя сродкі. У нас індустрыялісты вельмі зацікаўлены ў камерцыйнай агракультуры, але няма
нашай гэтай няма тэхналогіі на гэта. Калі мы тэхналогію гэту адчынім, то і атрымаем сабе змену адносін паміж землеўладальнікамі і іх працоўнымі. Экран Space Program 1906. Мы блізкі да гэтага. Нацыяналізуй зямлю і пакуты са землеўладальнікамі адпадзі самастойна. Ну як? Яны ж не прыйдуць такі, я ж не скажу, ну вось зараз гэта моя зямля. І яны такі, ну добра. І сышлі. Праблема ж не ў тым, што яны, я магу проста не ўлічваць іх меркаванне. Яны ж паўстання падымуць. Так, група студэнтаў, якая ходзіць у універсітэт у Курдыстане, зладзіла дэманстрацыю падтрымку прэзідэнцкай рэспублікі. Яны павядуць нас у будучыню. Падтрымаем іх. Няхай будзе папулярнасць гэтага руха. Будзем паляпшаць, падмацоўваць гэты рух. Што можам у яго закінуць? Любое паліва, тое будзем закідваць. Ёсць. Я чакаў, што мы можам... Так, нам патрэбна тэхналогія. А ці доўга нам прыйдзецца яшчэ і гэтага чакаць? 34 месяца. Ну такое сабе. Ну такое. Чаму так доўга? Блин. Я націснуў не тое. Кончвай тут. Вось. Чаму тут 4 тыдні, а там, 30 месяцаў? 3 гады чакаць. Чаму курды апрануты ў афрыканскае адзенне? Тут як пашанцуе. Тут яны і голыя бегаць могуць. Вось калі паглядзець, вось яны вось так апрануты, напрыклад. Альбо вось так. З веерам, паглядзіце. Тут вельмі па-рознаму. На поўначы Кіеў? Это Кіева. Гэта частка зараз расійскай імперыі. Яны тут увогуле падзялілі паміж сабой Туркменістан, і ён вось быў вось тут. Я хацеў яго сабе забраць, яны яго забралі сабе. Я тут не раздупліўся, доўга раздупляўся з гэтым. Так, Крыстіан Вінтер. З адкуль? Охензол... Я нават не ведаю, што гэта за краіна. Так, яго праца стала папулярная, і яна распавядае пра, ну, карацей, пра прэзідэнцкую рэспубліку, і яна стала вельмі папулярная. Так, падтрымаем наш рух. Рух набірае моцы. Ужо 40% за тое, каб яе прыняць. Гэта можа перабыць. Насамрэч, калі б не была высокая радыкалізацыя ўсяго руха, ну, па тыпу тых, хто супраць, а гэта ў нас і клерыкі, і ўзброеныя сілы, і землеўладальнікі, можна было бы ўжо паспрабаваць. Борады прыгожыя, так. Самыя моцныя борады. Мы, у асноўным, прэстыж, мне падаецца, за борады атрымліваем. Так, хто ў нас увогуле добра справіўся? Працоўная у нас малайцы. Нават з самымі нізкімі падаткамі ўсё яшчэ ў плюсе. Чмурэнна. Пакуль прыватны сектар. У асноўным мы зарабляем за тое, што прыватны сектар будуе. Мы яму прадстаўляем нашыя будаўнічыя сектары, і мы зарабляем за гэта. Таму што ім трэба закупацца дзесьці матэрыяламі, ўсё гэта вось праз наш рынок ідзе. Так. Прэзідэнцкую рэспубліку, як я ўжо гаварыў, мы прасунуць з аднаго наскоку не зможам. Не атрымаецца ў нас такая справа. Насельніцтва, як у цябе справа ўвогуле? Агульна. Багатыя ў нас зарабляюць да халеры проста. Проста каб з 129. Добра, што мы на іх падаткі паклалі ўжо. Што ў нас? У нас карыстанне опіумам, я так гляджу. Віно. Рэальна на экспорт мы робім. Не, ёсць. Карыстанне, але мізернае, там, дзесьці вельмі далёкае. 0,0% там
Ну, нягледзячы на тое, што яно бясконца таннае, я так разумею, што тут усё ж такі рэлігія ўплывае. Трэба больш бухаць. Не трэба, і так нармальна. Дастаткова. Яны там опіумам накідваюцца ўсё ў парадку. Ім так весела. Так, новы агітатар. А за што агітатар? Я не паглядзеў. Ну, агітатар, ты дзе сидзіш? Пазітывіст за прэзідэнцкую рэспубліку, а гэта абраныя бюракраты. А ў мяне пастаўлю назначаныя бюракраты. Ага. Добра, ну я ўсё роўно гэтым займацца не буду. Ну мы на продаж у асноўным. Насамрэч яны амаль не карыстаюцца па насельніцтву. Я тогда разумею, што гэта могуць быць ну па тыпу рабы піць, ну вось такое нешта адтуль. Так, калі прыглядзецца, то у самай нізкай страты 0,0%, ну, па тыпу у самым нізе. У сярэдняй страты літаральна, ну, таксама 0,0%, але і амаль самая танная. Не таму, што яны не могуць сабе яго дазволіць, яно супер нічога не каштуе, яно як вада. Кошт. Яго проста набываюць літаральна вось 10, гэта куды яно ідзе? Насельніцтва, капіталісты, землеўладальнікі, усяго невялічкі закуп па тыпу 5. Гэта хутчэй за ўсё літаральна не анімісты нейкія, то бок рэлігія хутчэй за ўсё ўплывае. Не карыстаецца папулярнасцю зусім. Квінін, новая тэхналогія. Але ж я не за квінінам палюю. Вось яна. Агульныя сродкі. 17 месяцаў. Добра. Калі мы гэта атрымаем, мы адразу пойдзем у нашу камерцыйную агракультуру, якую вельмі будуць індустрыялісты шанаваць і прасоўваць. Мы з гэтым скарыстаемся. Такім чынам, у нас з-пад улады землеўладальнікаў уйдзе яшчэ частка людзей. У шыітаў рабы, магчыма, суніты. Вось гэта я не разбіраюся. У нас праслойка насельніцтва, давай я пагляджу. Так. Не, гэта не тое. Блин, неяк было можна паглядзець, хто ў нас рабы. А як увогуле адчыніць гэты спіс? Дэталізіраваны спіс. Вось, рабы. Монго гэта у нас... Ну, народнасць монга, анімісты, вось яны у нас рабы. У нас ёсць лунда, і анімісты таксама. Гэта самыя две вялікія групоўкі па 83 і 68 тысяч. Таксама ёсць паштун, суніты. Ну, не глядзячы на тое, што яны суніты, ну так. Ну, вось паштун. Паштун яшчэ суніты, але ў іншым рэгіёне, так разумею, так. Паштун суніты, паштун, лакустрин банту, я не пытайце, анімісты, лунда анімісты, іба анімісты, ну далей ўжо ўсё менш і менш групоўкі. Монго шыіты. На асноўным я бачыў суніты, не, тут ёсць і суніты, і шыіты, але ў асноўным гэта па тыпу меншасць, якая ёсць персідскія, ёсць персы. Пры гэтым. Але ж рабы, тут можна быць рабом за свае, ну, даўгі. Бок ты туды трапіў за не тое, што ты там нешта парушыў, альбо яшчэ як-небудзь. Альбо не выплаціў свае грошы, з даўгі трапіў у рабства. Ну, вось такое. У нас ёсць зараз увогуле прыняты гандлі рабамі. Яны адкрыта гандлююцца і пакупаюцца і прадаюцца. Так, размова ў класе. Лакустрин банту студэнты выкарыстоўваюць сваю мову ў класах. Крыху не, няхай размаўляюць. Мусульманам забаронена мець рабоў мусульман, але шыіты з сунітамі не лічаць адзін аднаго мусульманамі. Ага, зразумеў. Ну, тут у перамешку, у мяне даволі вялікая тэрыторыя. Ну, калі шчыра, так-то. Я амаль, вось, я кранаю Кітай тут, вось, крышачку тут, вось, у гэтым месцы я Кітай кранаю. Атрымліваецца вось адсюля да Турцыі, да Кітая. Гіганская тэрыторыя. У мяне вельмі розныя краіны і насельніцтва.
Так, толькі тэхналогію дачакацца. Банту і Монга гэта ж афрыканцы. Ты паміж справамі неяк набыў чорных рабоў. Ну, можа, так. Я ж гэта не поўны, я ж не кантралюю, я ж не сачу за кожным у асабістасці. Яны чым займаюцца тым, чым тым і займаюцца. Эх, рызыкнуць будзе апасна. Але ж што трэба сказаць, землеўладальнікі пакрыху становяцца ўсё больш лаяльнымі. Я так бачу, увогуле насельніцтва становіцца цалкам больш у нас лаялістаў ўсё з'яўляецца павольненька, але ўсё ж такі за высокай легітымнасці і з-за таго, што ў нас становішча ў краіне пакрыху паляпшаецца увогуле жыццё, то у нас ўсё больш з'яўляецца лаялістаў. Кітайскіх кажаноў я кранаць нават блізка не буду. Ёсць рух за тое, каб прыняць гэты самы хомстэдінг. Хомстэдінг гэта фермеры атрымліваюць валоданне той зямлёй, на якой яны працуюць. Я жа планую паспрабаваць, дайце-ка пагляджу, на што ўвогуле зараз шансаў больш. У мяне вельмі высокая верагоднасць, што я прасуну вось гэты камерцыйную агрыкультуру. Вельмі вышэй. Значна. А не настолькі значна. Калі так прыглядзецца, землеўладальнікі проста будуць не настолькі супраць. А ў чым розніца? Новыя метады вырабу, агульныя сродкі патрэбна. Падвышае верагоднасць таго, што будуць пакупацца плантацыі раньшай агрыкультурныя будынкі. Мелкая буржуазія пачне прыцягваць людзей з вёсак. Добра, працоўнікі таксама будуць прыцягваць тых, хто працуе ў гэтых будынках. А гэта палітычная моц фермераў можа падвысіцца да гэтага, што неблага насамрэч, але ж мне падаецца, камерцыйны гэта мой варыянт. Камерцыйная агракультура. Так, тут выгналі, але нам не патрэбны агітатар гэта. Давай, ужо хутчэй. Хто там незадаволены? Блин. Ну, давайте патрымаем настрой. Падаю настрою землеўладальнікаў, трэба з імі цацкацца. Зараз мы ім паднялі настрой настолькі, што мы можам нават паспрабаваць рызыкнуць і прыбраць гэтых самых рабоў. Давайте паспрабуем прыбраць рабоў. Зараз рызыкнём. Гэта можа нікуды не прывесці, просто ні халера не атрымаецца, але спробу зробім. Яны зараз не задаволены. У нас павінны упасть падаткі, таму што яны зараз будуць спрабаваць пазбягаць іх. Хомстэдінг гэта... Тут такія агульныя тэрміны выкарыстоўваюцца, якія складана прымяніць куды-небудзь яшчэ. Яны не зусім гістарычна правільныя для кожнай краіны. Хомстэдінг. Стэйдінг. Не стэндінг, а стэйдінг. Вось. І тут літаральна падпісана. Фермеры атрымліваюць надзелы зямлі, на якіх яны працуюць разам з імі нанятымі працоўнікамі. Вось, ну, па тыпу, гэта літаральна фармат раскрэпашчэння крысціян. Ну, вось, калі так ужо. Тут няма раскрэпашчэння, яно ёсць па тыпу розныя падыходы проста, і ты паміж імі пераключаешся, што ў розныя краіны, ў розныя перыяды гэта было рознай, вось, такой, па-рознаму па-свойму называлася, і свае праблемы мела. Так, забараніць. Верагоднасць таго, што мы забаранім ўсё яшчэ не тое, каб благая, то бок 10%, што прасунецца закон. Дэбаты вельмі шырока будуць, 67% дэбатаў, то бок мы яшчэ паглядзім, куды мы прыйдзем, хутчэй за ўсё за дэбатаў можам і заваліць, нам пашанцуе, не пашанцуе. І тое, што тыя, хто спрабуюць спыніць гэты рух, гэта землеўладальнікі. Нам зараз іх нельга злаваць увогуле. Што б яны там зараз не рабілі, галоўна не раззлаваць землеўладальнікаў. Поспех у дэбатах. Верагоднасць таго, што яго прымуць, падвысілася. Доўна.
Яшчэ выгналі аднаго агітатара, але ў яго няма ніякага руху для нас цікавага. Справа ў чым? У нас, калі мы пераключымся зараз проста, калі мы зрабілі камерцыйную агракультуру і не пазбавіліся рабства, то фермеры і ўвогуле вяскоўцы, яны бы пачалі набываць сабе гэтых самых рабоў. То бок яны сталі бы свайго рода, яны былі бы не вельмі задаволены адмены рабоўладання. Разумееце, так? Такая вось цікавая штука. Мы маглі бы зрабіць сабе новых землеўладальнікаў з папярэдніх людзей, якія выйшлі з-пад землеўладальнікаў. Алі Брагім Лінкольн. Лісан Алігаїб мяне паклікалі бы. Так. Вось, новую прынялі. Мы зараз з гэтым можам паспрабаваць ужо камерцыйную агракультуру ўзяць. Спрабуем трохі пазней. Мы пакуль усё яшчэ можам абраць сабе тэхналогію нейкую. Дакументы, пашпарты ў нас можна зрабіць. І гэта не блага насамрэч. Давайте, можа, пашпарты пойдзем. Давайте. Прадукцыя электрастанцыі. Я пакуль маральна не гатовы ісці ў электрастанцыі, вось гэта ўсё. Нам бы сацыяльныя праблемы вырашыць, бо яны невырашаемыя пакуль. Ёсць, прасунулася далей наш закон. Ужо пакрыху. Галасаванне зараз ідзе. Зноў жа, пры такіх раскладах перамагае у нас індустрыялісты проста без праблемаў, бо у нас індустрыялісты зараз усё будуюць, літаральна ім усё належыць у краіне нашай. Пры гэтым кансерватыўная партыя атрымае даволі шмат галасоў, што мне не вельмі падабаецца. Так. Кансерватары зараз спрабуюць аб'яднаць Персію вакол традыцыйных каштоўнасцяў. Я проста праігнарую іх. Нічога мне гэта не дасць. Неэфектыўная агракультура, я згодны. Калі ласка, людзі, мігруйце ад землеўладальнікаў. Чым менш землеўладальнікі маюць кантроль, тым лепей для мяне. Бо я зараз жадаю перагарнуць увогуле, пазбавіцца. У мяне ўсё яшчэ манархія. Нягледзячы на тое, што ёсць галасаванне, але у цэнтры ўсяго сядзіць адзін з самы велізарны землеўладальнік ва ўсёй краіне. Што мне не дапамагае. Выборы прайшлі. Змяняць урад я не збіраюся. Мой бягучы ўрад самы папулярны. Гэта індустрыялісты плюс наши лібералы, то бок інтэлігенцыя. Так. Ёсць. Шах спрабуе ўварвацца ў размову па прыняцці новага законапраекта. Гэта падвысіць верагоднасць таго, што яго прымуць, але можа падняць... які дрэнны выбор. Радыкалаў землеўладальнікаў гэта можа падняць. Ну давайте няхай тое, што сказаў Шах, то і будзем рабіць. Землеўладальнікі зараз будуць вельмі нездаволены, яны падумаюць рух. Вось, пачалася рэвалюцыя з іх боку. Яны яшчэ ўпалі. Ці магу я нешта з гэтым зрабіць? Ну, будзем сачыць пакуль. Верагоднасць таго, што мы прымем, падвышаецца. Зараз мы, можа, прыйдзецца ваяваць ужо за вызваленне ад рабства. Скрытая агітацыя. Сімпатызуючыя рэвалюцыянерам пачалі агітыраваць у бараках у Табрызе. Так. Узброеныя сілы.
Мгм. Ну так, тых, хто возьме пад кантроль узброеныя сілы, яны у нас добры кантроль над імі ёсць. Яны задаволеныя нам на наш дзякуй вялікі, але у нас добрыя адносіны з узброенымі сіламі, нягледзячы на тое, што яны як бы ў адной партыі. Але зараз адзін на аднаго коса глядзяць. Спрабуем нешта зрабіць. Я спадзяюся, што мы прасунем закон раней, чым рэвалюцыя набярэ поўны абарот. Я буду пакрыху стрымліваць яе як магу. Калі не пашанцуе, то я завяду сабе армію, якая будзе разбірацца ўжо з тымі, хто незадаволены тым, што я дазваляю рабоў. Яшчэ больш сталі. Добра. Новы падыход для вырабу сталі. Мне гэта падабаецца. Так, тут у нас недахоп чагосьці. Пачакайце-ка, чаму у нас чыгунка на поўную працуе, але проста патрэбна яшчэ больш. Ну, давайте, можа, самі пабудуем тады за нашыя грошыкі. Так, праблемы. Паспрабаваць прасунуць у нас лабірынт, карацей, нашай бюрократычнай сістэмы нам не дапамагае ў вядзенні пазбаўлення ад рабоў. Драбаўладання. Мы атрымаем сабе радыкалаў, але ж, ну, хоць штосьці. Як бы там не падскачыла гэтая колькасць значна. Памфлеты землеўладальнікі распаўсюджваюць. Так, прыдушыць трохі гэтых друкароў. Ну, як прыдушыць, па тыпу спыніць раздрукоўку. У нас ёсць зараз, з-за таго, што ў нас ёсць цэнзура, мы можам такія рэчы рабіць. Цэнзура, насамрэч, у нас ёсць, дзякуючы землеўладальнікам. Яны зараз атрымліваюць па галаве самі сабе ж ад свайго ж апарата, які стваралі, якому радаваліся, якім задаволены былі. Вось такая іронія. Змяніўся лідар у індустрыялістаў і насамрэч змяніўся да даволі неблагога для нашых цэляў, бо ён падтрымлівае прэзідэнцкую рэспубліку альбо парламенцкую рэспубліку, нешта гэткае. Мне падаецца, ім абодва варыянты добра ідуць. Прэзідэнцкая, так, парламенцкая ему ён нейтральны, але вельмі падабаецца прэзідэнцкая рэспубліка. Тут без розніцы так-то, нам хоць куды выйсці з манархіі. Літаральна верагоднасць аднолькавая. Зразумела, што мы не можам проста ўзяць і зрабіць гэта, таму што гэта адразу радыкалізуе і яшчэ клерыкаў, не толькі землеўладальнікаў, але з землеўладальнікамі зараз праз рабства будзем разбірацца. Набліжэнне толпы. Так. Можна разагнаць іх, і альбо мы атрымаем сабе больш радыкалаў, і альбо мы трошкі прыпынім развіццё гражданскай вайны. Вось гэта мне падабаецца. Адаслаць свае войскі, і гэта мы можам атрымаць больш лаялістаў на гэтай тэрыторыі. Там увогуле насельніцтва 444 000, так? Але гэта можа прасунуць, калі не пашанцуе, гэта можа прасунуць прагрэс гэтай рэвалюцыі. Нам не пашанцавала, і мы атрымалі прагрэс па рэвалюцыі. Добра. Крымінальныя арганізацыі пачалі дзейнічаць у паўднёвым Туркестане. Так, скарыстаемся сваім аўтарытэтам і будзем вырашаць там праблемы. Так, справы ідуць не тое, каб ідэальна, вядома. Я спадзяваўся прасунуць літаральна там у нас трошачкі землеўладальнікі былі блізкі да вялікай незадаволенасці ў гэтым законе, але я спадзяваўся прасунуць іх, ну, вось літаральна ў самы апошні момант, то бок пакуль яны яшчэ не разлаваліся канчаткова. Так, цудоўна, мы можам атрымаць, так, генерал Астарбаді, гэтай, так, брыгадзір генерал, і ён адзін з землеўладальнікаў.
Ён у іх кола ўваходзіць, але ён у сумневах. І можна надавіць на яго, каб ён падтрымаў нашу ну нас. Але мы атрымліваем 50 на 50%. Альбо землеўладальнікі стануць больш задаволены на бліжэйшыя 2 гады, і гэта вырашыць увогуле нашу рэвалюцыю. Альбо і яшчэ знізіць яшчэ прагрэс рэвалюцыі на 10%. Альбо яны землеўладальнікі атрымаюць на свой бок больш людзей. О, атрымалася, настрой падвысіўся. Мне падаецца, зараз мы згортуем рэвалюцыю. Усё. Мінус рэвалюцыя. Працягваем спакойныя дэбаты ў парламенце. Ну, у нашым протапарламенце яшчэ пакуль не паўнавартасны. На савеце арыстакратыі. І там увогуле ўрад сфармаваны зараз індустрыялістаў. Закон перайшоў у стадыю галасавання. 31% за тое, што ён прасунецца, 46% на дэбаты, і тое, што яго затрымаюць, 18%. Пакрыху можа выправіцца. Для тых, хто не ведае, як працуе сістэма галасавання і ўвогуле прыняцця новага закона. Якая бывае у вас сістэма не была, у вас заўсёды ёсць 3 стадыі. Яны называюцца па-рознаму ў залежнасці ад таго, якая камбінацыя сістэм у вас ёсць. У нас ёсць сістэма галасавання, таму што галасаванне ў нас ідзе за грошы, літаральна. Калі гэта абсалютная манархія, то гэта па тыпу манарх спрабуе прасунуць нейкі закон і прымяніць яго на месцы. Закон можа быць затрыманы, і ён мае па тыпу праз усе 3 стадыі ён павінен прайсці. У нас падкідваецца кожны раз праз некаторы перыяд, раз вось па тыпу колькі тут у нас 10 раз у месяц у нас спрабуюць прасунуць гэты закон, нават больш, чым за месяц. Яго спрабуюць прасунуць на новы этап. Калі ён перамагае, то бок выпадае, напрыклад, у нашым выпадку, ён пераможа, калі перайдзе на наступны этап, то бок скончыць увогуле. Калі трапіць у гэты 31%, тады будзе ўсё цудоўна. Ён перасунецца, ён скончыцца. Ёсць верагоднасць прасоўвання наперад, гэта значыць, што верагоднасць падвысіцца. Але самого рэзультата не будзе. Можа, яшчэ нейкія бонусы атрымаем па дарозе. Дэбаты, гэта яны могуць быць як у плюс, так і ў мінус. А бывае так, што ты атрымліваеш плюс у чымсьці і атрымліваеш мінус у чымсьці. То бок гэта па тыпу яшчэ дамаўленне. І стол, і гэта спыненне закону, то бок гэта адсотак у нас 19 зараз, гэта нам землеўладальнікі адпраўляюць. Калі яно трапляе ў гэты перыяд, то мы атрымліваем розныя штрафы. Калі набіраецца шмат, калі верагоднасць падае да нуля, то гэта значыць, што закон ніколі не прасунецца, і яго ввогуле дэбаты, ну, ввогуле абмеркаванне гэтага закона спыняецца. Нам нельга, каб верагоднасць упала да нуля, і нельга, каб яго заблакавалі. Так, у нас ёсць новае пашырэнне унутраных спраў. Пашыраем іх. 3 ўзровень інстытута. У нас зараз для Міністэрства ўнутраных спраў, скажем, ну, Home Affairs называецца, але гэта не зусім тое, што можа мець на ўвазе. Ёсць 3 падыхода, як спраўляцца, скажем так, з незадавальненнем, 4 падыхода ўнутры краіны, як спраўляцца з незадавальненнем. Аніякага інстытута увогуле. Нацыянальная гвардыя, якая калі што дзяржава можа выкарыстаць узброеныя сілы, каб падавіць нейкую незадаволенасць. Сакрэтная паліцыя, я думаю, нічога не трэба вам тлумачыць у гэтым сэнсе. І ёсць гарантаваныя свабоды, нечакана, так? Усё гэта з'яўляецца такім варыянтам контроля незадаволенасці людзей. Калі ёсць гарантаваныя свабоды, то, зразумела, у людзей менш, тыпу, яны могуць больш выказвацца, і у нас менш уплыва, але яны становяцца менш радыкальнымі і незадаволенымі. Хоць у нас і няма аніякага варыянта спыніць рэвалюцыю, напрыклад. Ну, там трошкі запаволівае рэвалюцыю, таму што людзі проста могуць вольна абмяркоўваць нейкія праблемы. Вось. Таму гэтыя 3 варыянты інстытута, яны па-рознаму могуць даваць нам розныя бафы і дэбафы. Так. Інвестыцыйныя банкі. Не вельмі каб патрэбна. Зараз. Карпорацыі у нас ёсць. Нешта, давайте камеру, як новую тэхналогію.
Так, я пакінуў гэта. І наступнае, можа, ну, збройныя сілы, я зараз туды не накіроўваюся. Вось зараз мы пойдзем у тэлефоны. Прапаную. Праз электрастанцыі, якія развіваюцца ў нас зараз у гэты пэўны момант. Нам электрастанцыі могуць спатрэбіцца. У нашай краіне знайшлі нафту. Людзі, слухайце, у нас нафту знайшлі. Яна нам нахрен не патрэбна. Але, ну, зараз літаральна мы не ведаем, што з ёй рабіць. Так, Хормус, дзе ты тэрыторыя? Мне прыбачылася гэта? Дзе Хормус-то? Сенман, так, Табріз. Я не разумею. Хормус я літаральна, я можа... Пачакайце, можа не. Спакойней. Усім расслабіцца, можа не было некай нафты. Будынкі. Давайте паглядзім вось. Будаванне будынкаў просто. Так. У Персі няма месцаў. А што ты мне ты паведамленне такое кідаеш, блин? Знайшлі нафту. Я ўжо, блин, падумаў. Ах ты ж, ё-маё. Усё, забудьте. Расслабляемся. Не. Назір Эддін Хедаят, лідар інтэлігенцыі, напісаў гісторыю аб жыцці на плантацыі рабоў. Гэта можа вельмі прасунуць наш закон, альбо падняць, можна скарыстацца гэтым, каб зрабіць інтэлігенцыю больш задаволеная. Нам насамрэч інтэлігенцыя і так даволі задаволена, не? Так, інтэлігенцыя шчаслівая, таму давайте няхай яго як аўтара прасунем, папулярнасці гэта дасць. То бок сам лідар інтэлігенцыі атрымлівае сабе шмат бонусаў. І калі ён раней бясконца атрымліваў толькі непапулярнасць сваю. Зараз мы гэта трошкі выправілі, і гэта верагоднасць падвысілася. 41%. Блин, у нас так-то... Давайте яшчэ мы пачнем будаваць, бо у нас зараз... Тут нічого такого. Нам трэба таксама будаўніцтвам заняцца, мне падаецца, бо нешта, нічога цікавага не адбываецца. Так, зерне вельмі шмат выкарыстоўваецца. Што б гэта пабудаваць? Фінансавыя раёны. Публічны гандаль. Давайте вось на яго пераключымся. Фінансавыя раёны. Зараз у будынкі будуць актыўна гандаль актыўны пойдзе за увогуле, як гэта, паперамі, карацей, будуць гандляваць акцыямі. Так, гэта у нас усё і так неблагое. Гэтым у нас ніхто не карыстаецца. Рухавікі. Благая ідэя, так-то насамрэч. Там мы можам кліперы тады пераключыць усе на кваліфікацыі, не хопіць. Давайте зараз невялічкі стрэс для нашага рынку зноў зробім. Оп, пераключылі. У нас недахоп зараз рэзка у... Дзе ў нас там? Дзе ты? Рыба дзе ў нас здабываецца? Вось, порты, індустрыяльныя порты. Пераключаем іх, каб яны выкарыстоўвалі на менш кліпераў, больш правых будуць выкарыстоўваць. Добра. А дзе яшчэ не хапае? Кліпераў увогуле не хапае. Цалкам. А куды яны выкарыстоўваюцца? Так. Прымяненне, вось. Вы. Можна, калі ласка?
Чаму вас не паказвае тут? Рурал. А, вось, я не заўважыў просто. Мы пераключаемся поўнасцю. У нас будзе зараз на паравых кацярах будзе і лоўля рыбы, і зброя, і ўсё, карацей. Мы перайшлі ў паравы век караблёў. Так, я зараз новую тэхналогію абяру, каб яна прасоўвалася хутчэй. Інцыдэнт у рудніках, калі ласачка, беражыце сябе. Давай, забаньте уже рабство. Давайте. Пакуль займемся будаўніцтвам, давайте паглядзім, што у нас больш за ўсё. Вугаль у нас нам патрэбна, правильно? Тады мы бярэм у сельскай мясцовасці, шукаем вугаль. Увогуле, давайте іх паставім, каб яны прыватызаваліся больш актыўна. Вугальныя шахты. Карысней за ўсё вось тут будаваць. Так і зробім. Пабудуем цэлы набор. 11. Грошай у нас шмат. Мы можам сабе дазволіць некаторы час ісці ў мінус, бо ўжо пачаў нам набіраць занадта. Зараз гэты вугаль уніз уляціць. Ён ужо улятае, халеры. Я толькі час памарнаваў. Ну нічога. Выправіцца. Зноў чакаем. Як прыватны сектар? Прыватны сектар зараз будуе 3 будынкі і зарабляе яшчэ на працягу гэтага грошы. Я так разумею, у іх скоча. Так, яны скочуць. То ўверх, то ўніз, набываюць нейкія будынкі сабе. Нарэшце, забароненае рабства. Гэта зараз зменіць расстаноўку сіл. Вельмі моцна, я так разумею. Бо зараз усе гэтыя людзі будуць, спачатку яны застануцца на вясковай мясцовасці, але ж гэта іх вызваліць. І яны, калі пажадаюць, яны змогуць перасунуцца, зарабіўшы грошай, яны змогуць перасунуцца ў больш багатыя раёны, яны могуць пачаць адукаваць сваіх дзяцей і гэтак далей. То бок іх заробак можа вырасці, таму што яны могуць наймацца на нейкую працу, на якой яны не маглі займацца раней. Гэта цудоўна. Землеўладальнікі зараз улятаюць уніз. Вось яны ўжо страцілі даволі вялікі кавалак свайго ўплыву, а з гэтым мы можам яшчэ. Яны вельмі нездаволеныя зараз. Яны самыя нездаволеныя сярод усіх. Так, колькасць радыкалаў зніжаецца, у асабістасці радыкалаў колькасць будзе зніжацца ў тэрыторыях, якія былі мной пракантраляваны. Вы можете зараз пасачыць. Зараз гэтая тэрыторыя, чырвоненькая, Сэмнан, вы бачыце, тэрыторыя, яна была самая радыкальная на маёй арыгінальнай тэрыторыі. На захопленых тэрыторыях усё яшчэ вялікая незадаволенасць. Але гэтаму ёсць прычына. Я літаральна захапіў іх. Вельмі выбачаюся перад імі, але такая сітуацыя. Так, колькасць радыкалаў падае. Давайте дадзім гэтай сітуацыі трошки пабыць як ёсць. Паглядзім, куды ў нас пойдуць гэтыя радыкалы. Будзем змяняць сітуацыю. Так, фабрыка страчвае грошыкі. А чаму? Давайте паглядзім. Можа, трэба накіраваць яшчэ гандаль далей. Вось так. Вось так. Дапамагаем нашым. Вось гэта ўсё танна каштуе. Мы гэта можам і прадаць. Правильно? А набыць жалеза ў нас не хапае, але жалеза мы можам і самі здабываць. Я дам свайму прыватнаму сектару гэту праблему і вырашыць. Пакуль ідзе справа, мы можам прасунуць законы, якія так ужо ўсе жадаюць. Землеўладальнікі... землеўладальнікі радыкалізуюцца. Ну, вядома, а што ж магло яшчэ адбыцца, правильно? Эх, землеўладальнікі, што бы з вамі зрабіць? Добра, якія варыянты ёсць у мяне? Падтрымка прэзідэнцкай рэспублікі і парламенцкай рэспублікі падрасла, але землеўладальнікі з таго, што яны ёсць. Яны будуць незадаволены. Сегрэгацыя, культурнае выключэнне. Ідэальна. Пакуль землеўладальнікі ў гэтым увогуле зусім не зацікаўлены. Мы займемся законам, які увогуле вось гэтых людзей, якіх мы далучылі да сябе, прыняць як у сябе як агульную краіну,
каб яны не выключаліся у нас з наших ну не лічыліся людзьмі нішага сорту. Гэта знісіць яшчэ колькасць радыкалаў, такім чынам падвысці настрой ва ўсіх, што ёсць. Людзі ў Ісфах вышэйшае сярэдняе і вышэйшае саслоўе у Ісфахане зараз праводзіць святкаванне велічэзныя вечарыны. Давайте іх пашчасцім ім, кажам, якія яны малайцы. У Табрызе не хапае чыгункі. Чаму? Я же магу гэта вырашыць проста... Не магу гэта проста так вырашыць. Трэба набыць чыгунку. Так, давайте з вугальнымі шахтамі, я тут нешта разагнаўся. Я вось гэта, якія не будуюцца зараз, прыбяру. Гэтую чыгунку таксама ў самы верх паставлю. Калі мы прасунем гэта закон, гэта я проста маё вырашэнне ў большасці. О, вы паглядзіце на гэтыя графічкі з радыкаламі. Мая праблема была ў рабаўладанні і даволі моцная. Ну, па тыпу, гэта вялікая колькасць насельніцтва, якая не магла жыць лепей, чым яна жыве зараз. Яны проста не маглі быць шчаслівей, нягледзячы на тое, што ў іх было грошай. Ну, па тыпу, яны... ну, гэта былі рабы, якія мелі грошы. Яны не маглі выйсці з рабства проста таму, што яны маглі за гэтае жа, ну, проста пайсці і працаваць. І зарабіць да халеры грошай сабе на сваёй сям'і і удзельнічаць паўнавартасна ва ўсёй індустрыі ўнутранай маёй. Я толькі аднаго не разумею, куды ў мяне ўся бюракратыя ўляцела. Зразумела, гэта ж вялікая колькасць насельніцтва, якая лічыцца насельніцтвам. Зразумела. Яны сажалі маю бюракратыю. Окей, добра, трымаемся. А чаму гэта прасунулася так? Каб нас прызналі сілай, нам трэба запоўніць гэтую шкалу. Я так не разумею, чаму мы не прасоўваемся далей. Я так разумею, гэта прагрэс за розныя падзеі. Хацелася проста нешта зрабіць гэткае. Нас просто яшчэ пакуль на палітычнай арэне ўсё яшчэ сур'ёзна не ўспрымаюць. На жаль, гульня хутка скончыцца. Я літаральна доўга... У мяне першыя 30, ну, па тыпу 50 гадоў у Персіі вельмі доўга разduпляліся. Там вельмі не шанцавала з гэтымі палітычнымі сіламі. Агітатараў падыходзячых не было. А я тут толькі разганяцца пачаў. Увогуле, я ў вайне заграз. Калі шчыра, калі б я просто не суваўся ў гэтую вайну з суседзямі, у прынцыпе, можна было бы не разбірацца. У мяне бы і радыкалаў не было столькі, і законы было бы прасцей прымаць. Вайна мне толькі праблему дадала. Я ўсё ніяк не магу пагуляць за нейкую краіну. Ну, калі гуляць за нейкую вялікую там імперыю, за тыпу як Великабрытанія, там альбо США, там наваявацца яшчэ шмат атрымаецца. Вось, але мне не падабаецца гуляць за велічэзныя краіны. Вось чым моя праблема. Мне неяк не цікава становіцца. Калі там, ну, невялічкая, просто па тэрыторыі невялічкая, мне прыемней, таму што я бачу па тыпу што, дзе, які рэгіён. Трошкі яшчэ сачыць магу за гэтым усім. Так, бюракратыя наша выправілася, цудоўна. Яна яшчэ зараз вельмі актыўна пачынае выкарыстоўвацца дадаткова, але мы зараз за гэтым усім разбяремся. Так, ёсць праблемы ў прыняцці новага законапраекта. Інтэлігенцыя прапанавала агітатара, прапанавала прызваць аднаго з агітатараў, каб прызываць вяскоўцаў да гэтага галасавання. Можна вельмі падвысіць верагоднасць, і гэта дадасць папулярнасці вяскоўцам. Чаму бы не?
Вяскоўцы у нас зараз толькі на арэне толькі з'яўляюцца нашай палітычнай. У іх яшчэ лідар карпарат. Што дзіўна. Ну добра. Так, рух на падтрыманне, каб пакінуць расавую сегрэгацыю, набірае абароты. Давайте зробім так, каб яны проста не настолькі актыўна радыкалізіраваліся. Ёсць. Зараз усё прасунем. Усе законы. Пайшла, мне пытаецца, вось зараз мы выйдзем на чаргу просто закон за законом. Прынялі. Паехалі далей. Гэта значыць, што... ну давайте яшчэ радыкалаў зараз пайдзе ўніз. Яны пачалі набірацца зноў? Чаму радыкалы у нас пачалі набірацца? Цікава будзе галасаванне ўвогуле. Выбары наступныя будуць вельмі цікавымі. Так. Ну, радыкалы? Чаму у вас шмат усё яшчэ? Просто гэтых людзей павінны пачаць прымаць... вось, колькасць радыкалаў пачала падаць. Некаторых людзей просто не прымалі на працу з-за таго, што яны былі просто не такія, як патрэбна. Яны зараз пакрыху далучаюцца да нашага соцыума. І пачынаюць зноў таксама, яны не маглі зарабіць грошай, яны зараз могуць зарабіць грошы. У нас колькасць... За доўгі час у нас колькасць радыкалаў стала менш, чым лаялістаў. Што цікава, у нас дагэтуль быў самым моцным фактарам нашых радыкалаў, гэта якраз такі дыскрымінацыя ў краіне. Зараз яна зніжаецца, і гэта вельмі дапамагае. Камера — новы спосаб вырабу. У нашых... Дзе яны? Дзе вы былі? Вось. Вы, калі ласка... гэта універсітэт, пачакайце-ка. Галерэя мастацтва... галерэя мастацтва лічыцца гарадскім будынкам, які робіць рознае мастацтва. Няхай яны займаюцца... тут буржуазнае. Традыцыйнае, насамрэч, больш зручнае. А чаму? Чаму так атрымліваецца? Невядома. Фатаграфія, карацей. Яны зараз будуць больш вырабаў рабіць. Няўжо за кошту паперы і інструментаў? За гэтага такая праблема. Не, пакінуў як ёсць. Цудоўна. Меншая колькасць радыкалаў, значыць, што ў кожнай групоўкі цікава, дзе больш за ўсё радыкалаў. Ну, зараз у землеўладальнікаў больш за ўсё радыкалаў. Не пашанцавала. Спрабуем. Наступны закон. Ці варта рызыкнуць зараз? Анархія. Добра. Землеўладальнікі будуць вельмі супраць спробы паставіць прэзідэнцкую рэспубліку. Альбо ўжо адразу парламенцкую рэспубліку. Гэта радыкалізуе нават узброеныя сілы. У нас цалкам атрымліваецца 36% супраць, 45% за, 17% не ўпэўнена яшчэ. Гэта будзе складанае прыняцце. Ці можам мы нейкія... Зараз пакуль адбываюцца змены ў грамадстве, і у прынцыпе мы можа гэта занадта рана зараз замяняць што-небудзь з законаў. То бок ім патрэбна даць гадоў 5, каб яны тут усё трошкі папрынялі, прызвычаіліся, скажам так. Права на зборы... Вось гэта мне падабаецца. Абарона слова. Зараз у нас што гэта дае? Запаволівае распаўсюджанне тэхналогіі. І аўтарытэтам не дае больш. Цэнзура. Блін.
Ну, не той, каб нам патрэбна насамрэч зараз змена цэнзуры. Яна не той, каб вырашае нейкую праблему. Это радыкалізуе землеўладальнікаў, вядома. Права жанчынам даць. Хто ж яшчэ можа быць незаволен? А, вось яно маё родное, што я жадаў. Новая партыя. Навучаны савет. Гэта вы хто? Ага, клерыкі асабістыя ў партыю сышлі. Угу. Добра, няхай будуць. Мне цікава. Так, давайте вызвалім яшчэ фермераў. Землеўладальнікі у радыкалаў у радыкалізацыю пойдуць. Але раз ім. Няхай ідуць. Паспрабуем прасунуць, паглядзім, як далёка за гэта зойдзе. Манумент нашаму лідару, які памёр. Альбо гэта просто баг зноў. У нас зноў Ісус, вы паглядзіце на яго. Так, давайте не будем зараз хваляваць нікога. Не будем манументаў розных будаваць свайму лідару. Нас пакрыху пачынаюць прызнаваць, але я не разумею, за што. Я не супраць. Я так-то кіза. Мне падаецца, мы можам яшчэ падатак нейкі прыбраць. Падатак на мэблі і так танна каштуе. Опіум і так ўсё ў парадку. Нам патрэбны аўтарытэт вяртаць неяк. Ды Орл, ён увогуле паўсюль. Мне падаецца, я яго яшчэ калі за Мадагаскар гуляў. Я яго бачыў. Орл просто паўсюль. Так, вось гэта можна зняць. Вось. І значна больш аўтарытэта будзе. Зараз наша нацыянальная гвардыя, увогуле на тое, што яна ў нас ёсць, зніжае верагоднасць таго, што ў нас будзе падымацца паўстанне. Землеўладальнікі, так-то, увогуле, радыкальныя ўжо. Яны бы і не супраць падняць паўстанне гэтае сваё. Але мы прасоўваем свой закон, і яны нам нават не перашкаджаюць. Зноў карупцыя быў заўважаны лідар інтэлігенцыі, дзякуй, блін, яму вялікі. Ну, няхай ён сабе рэпутацыйныя пашкоджанні атрымлівае. Закон перайшоў на наступную фазу. Зараз ідуць выбары. Пры гэтым кансерватыўная партыя з-за таго, што у нас страцілі ўплыў землеўладальнікі, яны там апынуліся ў самым нізе. 11% будуць. І у нас ёсць насамрэч, калі клерыкі аддзяліліся ад іх, яны пачалі атрымліваць сабе неблагі такія галасы. Нагадваю, галасаванне ў нас за грошы. Таму гэта не зусім адлюстроўвае падтрымку гэтых людзей. Мне падаецца, можна яшчэ што-небудзь пабудаваць. Індустрыялісты зацікавіліся ў камерцыялізіраванай агракультуры. Яны ўжо рыхтуюцца свае ланцужкі даставы, каб падрыхтавацца пад новы закон. Так. Можна падтрымку працоўных зрабіць. Працоўныя ў нас таксама з'явіліся на арэне. Зараз не так даўно, вельмі недаўно. Давайте дадзім больш кантролю для працоўных, бо індустрыялісты і так у нас задаволеныя. Чаму бы не? Мы можам сабе дазволіць. Няхай працоўныя пашыраюцца. Урмія. І дзе у нас? Вось тут. Табе не хапае. Можна ўвогуле зняць субсідыі. Не хапае яшчэ адной чыгункі. Галасаванне скончылася. І наша ўсё яшчэ працягваецца. Наш бягучы ўрад самы увогуле папулярны. Прамову зрабіў лідар індустрыялістаў Моін Эддін Джаганбані. Зрабіў прамову наконт новага закону. Ён так маем шмат уплыву. Давайте падтрымаем хутчэй прасоўванне самого праекта.
Зараз законапраекты ляцяць проста лёгка, таму што падтрымка ва ўрада гіганцкая. Яны вельмі задаволены. Мы робім у асноўным законам, якія цікавяць альбо адну, альбо другую партыю, то бок альбо інтэлігенцыю, альбо індустрыялістаў. Такім чынам мы можам прасунуць вельмі шмат чаго. Так, вы паглядзіце, гэта зараз узровень жыцця ў маёй краіне, ён зялёненькі. Раней такога не было. Мы пакрыху выбіраемся з ямы беднасці ва ўсёй краіне ўвогуле. У параўнанні з нашымі суседзямі мы ўвогуле выдзяляемся. Такое ёсць толькі вось у Каканда і у нашых суседзяў у Дэлі і ўвогуле па Індыі ў асноўным, але ў іх там бясконцыя разборкі яшчэ, таму складана сказаць, што яны там зусім шчасліва жывуць. Так, працоўныя трошкі бянтэжыцца, што мы шмат увагі даем індустрыялістам. Ну, мы за вамі сачым. Добра. Не бянтэжцеся. Амаль прынялі камерцыйную агракультуру. Трэба за нашымі шляхамі глядзець трошки. Это ўжо не выгодна. Угнаенне мы прадаваць не будзем, бо самім патрэбна будуць. Кераміку не. Гэта таксама нікому не патрэбна. Фарбы сабе пакінем. Небяспечная маторная індустрыя ў Хераце шмат пашкоджанняў людзі атрымліваюць. Ласка, запавольце гэтую інфраструктуру, таму што ў нас людзі павінны прызвычаіцца гэтым новым сістэмам. Ну, калі гэта не прымецца, я не ведаю што. 82% на поспех, 15%, што прасунецца наперад, 2% таго, што яна зафэйліцца. Узровень жыцця вырас значна. Гэта, зноў жа, у асноўным узровень жыцця ў людзей вырас за то, што мы прынялі ў сваю культуру шмат краін, ну, па тыпу іншыя культуры. Нават не. Мы прынялі ў людзей у сябе ў культуру людзей іншага колеру. Мы ўсё яшчэ не любім іншыя культуры. Так, радыкалаў колькасць. Можна мне паглядзець, калі ласка, радыкалы? А дзе? Лінза, калі ласка. Во, а гэта колеры чырвоненькі у нас змяняецца на захопленай нашай тэрыторыі. Людзі пакрыху пачынаюць нас прымаць. Армоз, гэта вось вы. Што ў вас? Мне падаецца, самая праблема тут асноўная, што у вас вырабаў амаль ніякіх няма. У вас ёсць нафта? Ага, мы знайшлі. У нас ёсць нафта. Вось ён Хармуз. Персідскі Хармуз, то бок гэта наша тэрыторыя. Ёсць у нас нафта. Справа ў тым, што мы не можам яе здабываць, таму што мы не ведаем такой тэхналогіі, як здабыча нафты. Вось і наш новы закон. Я думаю, увогуле зараз прыпыніць няхай вось гэты тое, што зараз даследуецца, вось гэта частка, яна зараз даб'е яе самастойна. 6 месяцаў засталося, і мы потым пойдзем у здабычу нафты. Мо не трэба? Трэба. Для індустрыі вельмі важна. Электрастанцыі ў мяне самі адчыняцца. У мяне была альтэрнатыва, я зараз ішоў у тэлефоны, але гэта было проста таму, што чаму бы не ісці ў тэлефоны, правильно? Справа ў том, што нафта адчыняе для нас магчымасці для шмат якіх яшчэ ланцужкоў вырабаў. Я не ўпэўнены, што мы паспеем да іх дабрацца, таму што засталося ўсяго 20 гадоў у гульне, што, ну, па тыпу, ўсё яшчэ далёка. Чым бліжэй чым больш вы пераходзіце ў індустрыяльную эпоху, тым больш дапаводзіцца гульня, бо вам больш чаго можна рабіць. Больш розных фракцый, розных дамоў і рознага, карацей, час пачынае пакрыху ісці павольней. Кожны год прыносіць нешта новае. Вось толькі ўзяць у нас колькасць радыкалаў проста ўлятае ўніз. Чмурэнна.
Узровень жыцця так працягвае расці, мне падабаецца гэтая дынаміка. З меншай радыкалізацыяй. Самае асноўнае ў нас зараз землеўладальнікі. Цалкам так-то шчаслівыя, каб вы разумелі. Землеўладальнікі ў нас незадаволены толькі папярэднімі 2 законамі, якія мы прынялі. Гэта мы 2 законы былі накіраваны на тое, каб пазбавіць іх кантролю. Таму я не здзіўлены, што яны разлаваныя. Вось. Зараз яна -9. Гэта праходзіць з часам. Ну, то бок, яно проста самі па сабе яны пакрыху страцяць гэтую незадаволенасць. Таму што цалкам гэта мінус колькі? Мінус 14, мінус 15 зараз незадаволенасць у іх проста ад дэбафаў. Яна сыходзіць і настрой іх расце. Што лагічна, так? Галасаванне. Стыль галасавання мы не зменім так проста. Парламенцкую рэспубліку мы ўжо можам паспрабаваць прасунуць, але радыкалізацыя адразу і ўзброеных сіл, і землеўладальнікаў, і нашых клерыкаў, гэта такое сабе. Можна рызыкнуць, але мне падаецца, можа дрэнна і скончыцца. Давайте дадзім хоць землеўладальнікам трошачкі часу, вось трошачкі яны там сабе настрой падвысяць. Увогуле. Тым больш, што мы зараз колькасць радыкалаў падае без конца, колькасць лоялістаў расце, усе больш задаволеныя стануць расслабленыя. Я магу прыняць паспрабаваць што-небудзь пакуль тое, што не разлуе ўсіх. З гэтым будзе складана. Так. Нацыянальная гвардыя застаецца, я так бачу. Блін, да у нас так-то і няма на што прасоўваць. Угу. Ёсць эканамічная сістэма, у якой нацыяналізацыя увогуле, сам працэс нацыяналізацыі па тыпу гэта зараз належыць дзяржаве, можна забараніць. Я не ўпэўнены, гэта нейкая французская, я так разумею, laissez-faire. Я не ведаю, што за яно. Ліберальная эканоміка заснована на прынцыпах кампаратыўнага перахопу, адвантаж, перавагі. Кампаратыўнай перавагі. І улада мае як мага менш інтэрвенцый, і за гэта значыць, што рост у краіны будзе больш высокі. І гэта вельмі моцная рэч, і звычайна даволі складана прасунуць. Яна вельмі, вось як я гуляю праз прыватны сектар, гэта пашырыць мой прыватны сектар. Зробіць яго яшчэ больш, больш кантроль, у іх будзе яшчэ больш грошай. Я буду будаваць літаральна толькі тое, што мне патрэбна, там інфраструктуры нейкія, гэткая. Вось гэта можна паспрабаваць прасунуць. Зноў жа, хто у нас не задаволены? Землеўладальнікі, хто ж яшчэ мог быць незадаволены? Ці варта? Ці проста пачакаць? Давайте пачакаем. Я адразу перайду з манархіі на нешта іншае тады. А пакуль мы чакаем, у нас не хапае адзення ў нашай краіне, і мы займемся тым, што будзем будаваць, рабіць фабрыкі адзення. Так, адзенне. Тут яно больш за ўсё патрэбна. Слухайце, можа яно не адзінае такое? Што у нас па дрэву? Што у нас дарагое яшчэ? Нельга. Чаму? Не хапае рэсурса. Добра. Ага. То бок дрэва мы здабываем літаральна ўсё, якое ёсць. Каб вы разумелі. Дрэва у нас больше не будзе. Толькі калі мы не пашырым нашыя тэхналогіі. А што з нашымі тэхналогіямі? Фабрыкі амаль гатовыя. Рыхтуемся тады? Адразу паглядзім па будынках. Дзе ў нас больш за ўсё? Так, па колькасці зараз, калі ласка. Мазандаран. Вось гэта адзінае месца. Так, тады можна адразу цэліцца сюды. Туркестан паўднёвы. Вось тут. Што яшчэ? Тут па невялічкай ўжо колькасці. Фарс. Ну так.
Гэта альбо я, альбо яны. Моін Эндзін Джаханбані, лідар, правячы лідар індустрыялістаў, яго задзяўбалі кампрамісы ў яго кааліцыі партнёраў. Ён, карацей, жадае, каб мы за яго заступіліся. Я магу паслаць яго проста і лёгка. І такім чынам ён знізіць сваю папулярнасць, і увогуле групоўка сама будзе трошки незадаволена. В асноўным ён страціць сваю папулярнасць, тыпу, што ён ад мяне жадае, што гэтаму чалавеку патрэбна. У Мазандаране не хапае чыгункі. У сэнсе вам не хапае чыгункі. Вось вам яшчэ. Гэта мы лёгка можам выправіць. Электрычнасць з'явілася. Я адразу будую электрычную станцыю тут. Вось тут. Бо з гэтым прыходзіць яшчэ не толькі электрычнасць, а яшчэ і тэхналогія электрычных піл. Гэта значыць, што я магу значна лесасекі свае падвялічыць эфектыўнасць іх. Я ўжо абмежаваныя іх памерамі, яны мацней не стануць. Так, я могу. Так, пачакайце, у меня ж ніякі закон не прымаецца зараз, так? Пачакаем яшчэ землеўладальнікаў, можа зараз, ужо зараз можна нешта прасунуць, мне падаецца. Можа я нешта яшчэ так ціханька сабе возьму. Электрычнае святло ў гарадах можна будзе за электрастанцыяй зрабіць. Электрастанцыі прапаную паўсюль паставіць. Гэта шмат зараз будзе рэсурсаў і грошай. Але мне падаецца, гэта таго варта. Зараз з іх з чыгункай. Мы проста паўсюль партыкаем па аднаму ўзроўню. Так, там, дзе няма, правильно? Персидскі хармуз. Так. Просто літаральна будуем паўсюль. Я просто ў прыярытэце паставіў два месца, якія мне ў першую чаргу патрэбны. А так, электрыфікацыя ўсёй краіны. Масавая. Людзі будуць шчаслівыя. Зажывем? З гэтым прыйдуць яшчэ і новыя тэхналогіі так-то. Потым. На жаль, мне патрэбна будзе вось, напрыклад, акумулятары. Гэта падвысіць мае тэхналогіі. У іх бы прабрацца. Давайте так. Дынаміт. Пакуль спынемся, не будзем савацца ў нафту, бо літаральна нам нафта яшчэ далекавата. Мне падаецца, наша індустрыя яшчэ да гэтага не падрыхтаваная. З іншага боку, паравая турбіна ў электрастанцыях — гэта неблагі варыянт. Інтэрнэт правядзем. Да, гэта мы амаль уже там. Касмічная праграма наступным крокам. Так, нафта. Ну, аўтаматычная ірыгацыя ад нафты яшчэ ідзе. Бо помпы спецыяльныя гатуюцца, і можна аўтаматычную ірыгацыю паставіць на ўсе плантацыі, якія ў нас ёсць. А ў нас шмат плантацый, каб вы ведалі. Не, ўсё ж такі застанемся тут, пакуль сканцэнтруемся на ГЭС. У нас гідраэлектрастанцыя будуць у пачатку. Вось. Зараз у нас літаральна яшчэ месяц можа пачакаць, і землеўладальнікі уйдуць у ноль па настрою. І ў гэты момант я пачну шукаць, што ж нам яшчэ такога можна паспрабаваць прасунуць. Вось, яны ўшлі ў ноль. Глядзім. Парламенцкая рэспубліка. Хутчэй за ўсё, но яны мяне загрызуць, але мы можам рызыкнуць. Хаця бы рызыкнуць. Так, што яшчэ? Камерцыйная агракультура. Гэта я пазбавіўся. Так, яны страцілі палітычныя моцы, што цудоўна. Вось гэта можна прасунуць.
Але ж яно не ўплывае інтэрвенцыянізм. Ён не даваў ніякай сілы гэтым самым як іх землеўладальнікам, таму гэта ніяк не дапаможа мне, каб іх змяніць. Манархія, насамрэч, паспрабуем, давайте просто скокнем у гэта. Зараз паўстане пойдзе, так? Адразу. Вялікая незадаволенасць вялікай колькасці груповак адразу будзе. У нас колькасць радыкалаў павінна падскокнуць. Не? Усё яшчэ не? Няўжо землеўладальнікі мінус 20? Няўжо я не магу паверыць. Няўжо гэта настолькі ўплывае? Радыкалізм на 15% зніжаецца у нашых з-за таго, што у нас є моцная нацыянальная гвардыя. І я не бачу радыкальнасці ў іх. Чаму рэч? Усё яшчэ 0. Яны ўсё яшчэ задаволеныя. Вось, рух з'явіўся і адразу крытычна. Вось нарэшце ён з'явіўся. Чакана. Ну, я не ведаю. Ёсць верагоднасць, што мы прасунем раней, чым будзе паўстанне. Мы можам паспрабаваць просто пазмагацца з імі і узяць пад свой кантроль. Ну, мы ўсё яшчэ маем вялікую армію. Можам проста сілай гэта назначыць і пазбавіцца ад манархіі. Так. Угу. Гэта самае. Па крыху пачынаюць збірацца сацыялісты. Ну, у нас камунізм маячыць. У нас пачынаюць з'яўляцца сацыялісты. Порт у моры гневу. Так, арсенал у Табрызе. Давайте вось гэта возьмем. Ёсць верагоднасць, што у нас там знізіцца прагрэс. Падвысіўся прагрэс. Не дапамагло. Калі пойдзе зусім... Ну, блин, я нават не ўпэўнены, што я магу нешта з гэтым зрабіць. Па тыпу, мы зараз скокнем, а выправіць гэта я не ведаю як. Новы тып артылерыі. А ці магу я сабе будынкі? Пашырэнне? А, не, гарадскія. Калі ласка, артылерыя. Новы тып артылерыі. Так. Ёсць. І у арміях у мяне падаецца, я даўно вось она. Змянім тып артылерыі, якраз будзе ў нас рэфармацыя арміі невялічкая. І я пагляджу, што з мабілізацыяй. Давайте дадатковыя яшчэ падтрымкі для нашай арміі. Транспартацыя чыгунку няхай выкарыстоўваюць. Блин. Не то я націснуў і пагоршыў там стан у арміі рэзка. Лайчыны якія. Адразу вось. І ёсць. А я магу абраць усе арміі адразу? По тыпу, просто каб гэта была агульная. Давай, мілітары. Мабілізацыя. Во, цудоўна, мне гэтага не хапала. Так. Адразу ўсе арміі падсабралі. Яны будуць патрабаваць больш грошай, але будуць больш арганізаваныя. Так, калі будзе паўстанне, давайте паспрабуем з паўстаннем разабрацца. Па-ваеннаму. Магчыма, я дурны? І мне просто сидзець бы спакойненька сабе, дапрацоўваць свае законы. Я так звычайна просто не раблю. Нацыянальная самаабарона. Некаторыя армянскія камуны пачынаюць арганізоўваць узброеную міліцыю, каб абараніць сваё насельніцтва. Так. Нам не трэба быццам бянтэжыцца.
Угу. Трошки незадаволенасць, але ж там яны самі разбяруцца. Добра, няхай самакіраваннем сваім займаюцца. Ну, я не ведаю нават. Паспее закон прыняцца. 41% это неблага, вельмі няблага. Просто рэвалюцыя хутенька развіваецца. Падаецца хутчэй, чым галасаванне за маю парламенцкую рэспубліку. Так, вы там яшчэ і пасварцеся. Так. Запавольваем як можам. Справа ў тым яшчэ, што паўстанне, я так бачу, у цэнтральных будзе. Ну, з-за таго, што гэта паўстанне землеўладальнікаў, гэта паўстанне цэнтральнае. Мне цікава, што будзе з арміяй. Ці атрымаю я сабе ўсю сваю армію, альбо толькі частку, калі паўстанне пачнецца. Драфт закона. Калі ласка, закон. Пролазь. Так. Афіцеры ў узброеных сілах таксама незадаволены. Давайте адправім іх дадому. Гэта падвысіць настрой узброеных сіл і знізіць іх папулярнасць. Яны ж там справа ў тым, што у нас лідар узброеных сіл, ён раяліст. Каб не ён, блин, мне ўсё было б значна прасцей. Як мінімум адна групоўка была б, на адну групоўку менш на іх баку. Бо кансерватары яны тут, блин, у мяне жорсткія. Галасаванне перайшоў наш закон. Калі ён пройдзе зараз з першага раза. Так, генерал Шафай, лідар звязаны з клерыкамі. Давайте паспрабуем. Ёсць. Трошки задаволім наших клерыкаў. О, не, тут паўстанне дакладна пачнецца тады. Слухайте, мне падаецца, гэта ўсё. Гэта паўстанне. Калі я зараз літаральна не адмяню апошні момант на апошняй стадыі зараз закон, то пачнецца паўстанне. А давайте паглядзім. Можа, армію трэба зараз сабіраць? А, я ж не магу. Так, гэта абраныя бюракраты. Ну, няхай. Законы, які ўвогуле зараз ні на што не ўплывае. Зараз я ў такі крызіс завяду сваю краіну. Літаральна ішоў, усё добра ішло. Ну так, гэта літаральна я. Так, ну... Супраць монархістаў. Я ж не магу падняць армію зараз, так? Не магу. Раней, чым пачнецца нейкія баявыя дзеянні. Давайте... Падаткі выраўняем на просто нармальныя. Я ж электрастанцыі яшчэ па ўсёй краіне будую. Выбух індустрыя. Індустрыяльны бум. Гэта літаральна тое, што мы фабрыкі выбухоўкі зрабілі. Прыярытэт туды. Туды гэта можна накіраваць. На просто колькасць яе. Бо мы можам зараз, з таго, што у нас з'явілась тэхналогія, мы можам зрабіць такую цудоўную рэч. Зараз так, дзе можна электрычныя выкарыстоўваць, дзе нельга, там нельга. Так, зараз дрэва ўпадзе ў цане. А ў рудніках мы зараз можам выкарыстоўваць дынаміт для здабычы рознага. Напрыклад, вугля. Ён, ага, кошт выбухоўкі вырасце просто каб Не, давайте, я не гатоў для яшчэ... Я гатоў быў бы да яшчэ аднаго крызісу, але не тады, калі ў мяне ідзе адзін зараз бягучы. Так, прагрэс так, вайны. Арыстакраты. Вось. Дапаможам ніжнім слаям насельніцтва, і гэта трошкі запаволіць наше паўстанне.
Слухайте, у меня можа атрымаецца прасунуць. Ну, калі ласачка. Я тут настолькі на небяспечным узроўні. Там любая падзея. Рэвалюцыя зараз скокне да 99%. Літаральна будзе 99. Пачалася. Так. Для чаго гэта вядзе? У іх больш арміі, чым у мяне. Упс. Зразумеў, як гэта працуе зараз. Я ніколі просто такім не займаўся. Мне было ўсё цікава. Так. Разрываныя шляхі гандлёвыя. Ну, спыніся, калі ласка. Паведамленне. Вы паглядзіце, што справа адбываецца. Дзякуй вялікі. Арміі. З таго, што ёсць, збіраем. Некаторыя генералы скокнули за іх бок, некаторыя на маім баку засталіся. Ну, гэта дрэнная, карацей, ідэя. Каб вы ведалі. Калі у вас яшчэ і гэта, калі на вашым баку няма падтрымкі высокай у арміі, то лепей з арміяй сваёй лепей сябраваць. Так, падняць яшчэ прызыўнікоў усіх, якіх толькі можна. Такая музычка яшчэ пазітыўная. Капсда. Так, мне падаецца, я не магу са сваёй арміяй. Так, мне трэба... У мяне ёсць толькі літаральна одно месца, куды дасылаць усіх. Так, я правильно разумею? Это стыль мобілізацыі. А можна на фронт? А, вось, дасланне на фронт. А дзе? Чаму яно заблакавана? Один фронт наступны ім. Не ўсіх я магу адправіць на фронт чамусьці, я не вельмі разумею, як гэта працуе ўвогуле. Можа не, я неправильно зараз зрабіў. Усіх сюды. Ну так, выглядае нармальна. То бок мы падымем усіх, хто ёсць, і яны пайдуць на гэты фронт. Ну, глядзім. Недахоп усяго, правал па камунікацыі, у нас тэрыторыя не пад нашым кантролем, у большасці сваём. Мы не можам пайсці нават на большасць гэтых самых. Чаму яна мабілізацыя і тут няма 0% па тыпу 0% з 0%? Цікава. Забіраем яшчэ тут прызыўнікоў. А, я зразумеў, таму што ў гэтай арміі, у другой персідскай арміі, усе свае рэгулярныя войскі былі дзесьці не тут. Ну, давайте тут рабіць іх. Зараз хуценька пераставім. Баракі ў першую чаргу будуем. Упс. А я магу паспытаць падтрымкі ў кагосьці, напрыклад, у атаманскай імперыі. Якія ў нас адносіны з атаманскай імперыяй? Дыпламатыя, добрыя адносіны. У іх зараз унутраная нейкая свая яшчэ разборка. Інтэракцыі, калі ласка, дыпламатычныя дзеянні. Я магу запытаць іх паўдзельнічаць у маім тут гэта паўстанні. Я так разумею, гэта можа... Ага, я магу абраць бок. Гэта з-за таго, што я магу, карацей, гуляць за паўстанцаў. Угу, цікава. Ну, добра. Паспробуем разабрацца самастойна. Не выглядае, што мы разбярэм самастойна, ні халеры.
Выдаецца, ўсё даволі дрэнна скончыцца. У нашай арміі таксама не хапае яшчэ і людзей, не хапае гэтых прыпасаў, то бок тое, што мы павінны... Што значыцца УПС? Дзе? Пунджабы. Яны далучаюцца да паўстанцаў. Ах, вы ачмурэлі. Ах, вы ж... Непрыемныя вы людзі. З кім бы мне пасябраваць? Брытанская рэспубліка. Альянс мы з імі не зробім. Трэба было сабе сяброў шукаць раней. Давёў краіну. Рацей, так і на Таманскую рэспубліку ўвогуле гляджу. Так, пунджабы клятыя. Так, яны размеркавалі свае сілы. У нас яны нас задавяць. Я выгляджу зараз на сітуацыю, і яны нас задавяць. Гэта літаральна факт. Я нічога з гэтым зрабіць не змагу. Так, вы яшчэ, можа быць. Давайте. Арганізацыя арміі яшчэ пакуль ідзе. Прэзідэнцкая рэспубліка амаль прынятая. Нягледзячы на тое, што ў нас тут ва ўсю грамадзянская вайна ідзе. У нас недахоп рэсурсаў, як у арміі, дык і ў людзей увогуле, бо самыя тэрыторыі, якія прыносілі аграрныя, яны знаходзяцца вось тут. Яны землеўладальнікі кантралююць ежу літаральна на нашай зямлі. Ну, я віншую, карацей, з правалам. Зато я паспрабаваў. Зато я зараз ведаю, як гэта працуе. Правильно? Зараз пачынаецца вайна. На жаль, наша колькасць войск значна ніжэй, тым больш, што ім дапамагае яшчэ Пунджаб, і іх яшчэ ў 2 разы больш войск, чым... Ну, гэта проста нас задавіць тут, нас задушыць. Мы нават армію не збярэм нармальна, не паспеем. У нас баракі тыя не дабудуюцца, на якія я плюс-мінус разлічваю. Не рыхтаваўся я для грамадзянскай вайны і не ў такіх маштабах. Трэба было глядзець... Ну, в прынцыпе, калі б я умеў гэтым усім займацца, то, можа, я бы правільна ўсё размеркаваў. Напрыклад, я бы пабудаваў сабе гэтае. Пачаў будаваць баракі, зносіць баракі там, дзе нам шчаслівы, дзе нас рады бачыць, і будаваць іх у тым месцы, наадварот, будаваць баракі там, дзе нам шчаслівы, і не зносіць іх там, дзе нам не шчаслівы. Такім чынам я бы набраў сабе прыемную армію прафесіянальную, якая бы падрыхтавалася для магчымых праблем. Але ж хто ж ведаў, хто ж ведаў? Ну як хто ведаў? Я ведаў. Мне патрэбна было об этом думаць. Так, яшчэ генерала ім дадам туды. Зараз у нас ёсць толькі адзіны фронт, асноўны, і на ім мы праігрываем, так што тут такое. Усё дрэнна. Шмат дзе. Але ў першую чаргу трэба разабрацца з нашымі... Фронт, як ты ідзеш увогуле? Не ў наш бок, так-то глобальна. Бойкі, якія адбываюцца... Каб яму не дапамагаў яшчэ гэты Пунджаб,
то яшчэ я мог бы выцягнуць неяк. Хутчэй за ўсё так, Раманская рэспубліка імперыя не вельмі жадае усялякіх рэпубліканцаў сярод сваіх. Таму, ну, выглядае так, што мы прайграем. Можна капітуляваць, а што тады атрымаецца? Увогуле, мэты вайны. Мне выглядае так, быццам бы трэба капітуляваць увогуле. Дзе наша анексацыя? Давайте ну, здаемся, бо гэта толькі забойства арміі і у 2 разы, калі яна большая за маю і мае большую падтрымку, ну, па тыпу на гэтай тэрыторыі, гэта не мае сэнсу. Капітуляцыя. І гэта мы былі анексаваны. Я поздравляю нас, віншую нас з тым, што мы прадзяўбалі краіну просто па тыпу. Затое я даведаўся, так? Добра, будзем ведаць для наступнай нашай кампаніі. Наступная кампанія, я думаю, вам паказаць яшчэ Crusader Kings, які таксама вельмі неблагая гульня, таксама ад парадоксаў, вельмі адрозніваецца, нягледзячы на тое, што гэта ўсё роўна будуць контурныя карты, яна вельмі адрозніваецца, потому што яна будуецца на адносінах паміж персанажамі. Нас могуць забіць, а потым вызначыцца, што наш прыемнік, за якога мы потым пачынаем гуляць, апынуўся і тым самым забойцам. Вось, такія розныя там моманты. Такія вось моманты могуць быць. Там цікава, там ёсць свае механікі, і там не пра эканоміку. То бок тут я зараз эканоміка ў асноўным кіруе тым, як у нас працуе армія, як у нас адносіны паміж слаямі насельніцтва. Там усё зусім па-іншаму. У сярэднявеччы ўсё ж такі больш уплывае фігура лідара, адносіны, дзе хто дамовіўся, хто куды пралез, і альянсы, якія трымаюцца літаральна на тым, што вы спрабуеце стварыць сям'ю паміж рознымі краінамі. Гэта, ну, вось, аддаць дачку кудысьці, сына добра ажаніць. Вось гэта ўсё. Барацьба за тытулы, цікавая карці справа унутраная. У мяне, на жаль, адваліўся чатик. Вось, я зараз паглядзім, у мяне так, ну, інтэрнэт увогуле на чаце ў мяне адваліўся. Задзяўбала, як вінду паставіў, усё. Адразу пачаліся вывальванні з Wi-Fi. Так, вось, перазапусціў Wi-Fi. З'явілася. Добра. Так, я бачу. Добра, давайте я вас буду перадаваць далей сёння, бо у нас так не раптоўна скончылася. Я, можа, наступны раз яшчэ вырашу альбо Crusader Kings, альбо Victoria 3, калі у меня будзе жаданне на стратэгію глобальную нейкую. А ўвогуле, у мяне ёсць жаданне яшчэ працягнуць стрымы нашыя по The Longest Journey. На жаль, на яе патрэбна трошкі падрыхтоўкі, а ў мяне літаральна хвіліны перад стрымом ёсць на тое, каб падрыхтавацца. Таму не заўсёды атрымліваецца штосьці зрабіць. Baldur's Gate 3 у ватафаке BLR зараз. Альянс гуляе ў покер. І Эріка гуляе ў панядзелак Рэндала. Давайте я сёння закіну вас да Альянса, але ўсё ж такі, я разумею, што покер глядзець гэта не для ўсіх, таму, калі ласка, гэта насамрэч неяк... Лепей давайте так, вы ідзіце хто жадае, паглядзець у Альянса, як у яго покерная сесія ідзе, з ім вельмі файна паразмаўляць, проста пасядзець у чатке, так што гэта больш на патрындзелкі, калі вам цікава. А я вас перадам, давайте, да ватафаке. Дзе наша ватафака? Так, ватафака. Ён ужо амаль прайшоў гульню. Я не ведаю, ці на гэтым стрыме атрымаецца ці не. Пачынаю рэйд. А з вами я пабачуся заўтра і жадаю вам добрага вечара.